Божух, ну ось у чим проблема. Вітаю. Так, я ще розбираюсь. Чомусь на інтерфейсі гук затішило у 0. Що в мене з наладами гука кожен раз нейкая лохта. І зараз нова нейкая штука з'явилася, коли я запускаю інтерфейс, і він на нулі гука, і я не можу знайти, у чим проблема. Google не чуем. Ну мяне не чуеце, ну добра. Так, вітаю всіх. Сёння сядзім, будзем ракету будаваць. Вітаю Пурбай, вітаю Альсевіч, вітаю ВРВ Геймінг. Так, па-па-па-пам. Як здароўе, лепей. Ну, як бы, можна сказаць, нават нормально. Я думаю, што гэта проста у мяне нешта ціск падвышаўся, да, я аўторак было увогуле кабзда. Так, ці будзе стрим па Dead Space 2008 з беларусізатарам, калі зробіш? Па-па-па-па-пам. Ну, можна пару дакладна зрабіць, без праблем. Ну, мне было бы цікава пагуляць у Dead Space з беларусізатарам. Я, можа быць, поўнасцю бы яго не праходзіў, але стрымы 2 можна спакойна пагуляць, так. DOS 2, не, DOS 2, я думаю, гэта я не заўважыў. Ну, типу, у меня ўжо, я думаю, ціск высокі быў. І гэта самае, я просто не заўважаю. Гэта такая штука, якую вы не заўважаеце. Ну, я высокі ціск у мяне даволі часта высокі, і я яго просто не заўважаю, калі ён вырастае. Зараз я тут не гэта самае, не піў нічога з раніцы яшчэ пакуль. Зараз сабе наліў. Я могу перакласці Dead Space 2008. Так, ты казаў, што можаш? Типу, я просто пазітыўна стаўлюся да любых перакладаў. Ну, типу, што круто, калі людзі робяць пераклады. Вось. Гэта самае, калі класіка ёсць уже перакладена цудоўна, ну, типу, кайфова. Я Dead Space, ну, арыгінал, рэмейк я не гуляў. Гэта самае, арыгінал я Dead Space прайшоў, можа, разоў 5. Круты, вельмі мне падабаецца. Але я не памятаю. Вось, я реально, ну, ён хоррор, і мне складана, я ўжо сказаў, з хоррорамі гэта, типу, разоў 5 я яго прайшоў, а вось спрабаваў я яго яшчэ больш разоў. Цікавы лайфхак, хочаш пабачыць сваю гульню па-за чаргой пілу пераклад. Калі гэта будзе матываваць людзей рабіць яшчэ больш перакладаў, блін, я, падаецца, падпішусь толькі на тое, каб пераклады гуляць. Просто што я, ну, звычайна так не раблю. Ось, мне просто Dead Space падабаецца. Галоўна не забыцца, а то бываюць жа такія моманты, калі я напланую сабе гулей наперад, і я просто з гэтага выбрацца сам не магу. Banquet for Fools. Я сёння даведаўся, як перакласці файлы з гульні Assassin's Creed. Арыгінальныя? На Banquet for Fools адправляецца 2500, дзякуй вялікі. Кажа, што Dead Space 2008 лепей, чым рэмейк. Цікава чаму? Ну, типу, што... Не, ну, 2008 вельмі збалансаваная гульня. Яна вельмі прадуманая у мелкіх дэталях. То бок, калі рабіць рэмейк, то трэба гэтыя ўсе дэталі не згубіць. Ось, таму што гэта, ведаеце, некаторым гульням рэмейк толькі дапамагае з-за таго, што ён і графіку лепей робіць, і там ну, карыстацца чымсьці становіцца прасцей. То бок, ведаеце, типу, гульня просто яна крутая, але яна старая і па старых лекалах зробленая, і яна просто незручная становіцца. Вось іх добра рэмейкаць. Вось, таму што ім не хапае трохі свежага позірку, скажем так. Ужо з працы над памылкамі. А Dead Space, па сутнасці, графіку можна завесці толькі. І тое, візуальны стыль у хоррора гэта вельмі важная штука. Типу, тое, што цёмнае, яно павінна быць цёмным. Ну, типу, не зламаць, як усё выглядае, таму што калі зрабіць усё занадта цёмным, будзе дрэнна, калі зрабіць усё занадта светлым, будзе таксама дрэнна. Вось такое. Хаця, ну, я не ведаю. Я прям не сачыў, я бачыў рэмейк, але мне трошкі не да таго, можа, у той момант было. Там, напэўна, за дызайна некаторых персонажаў зрабілі маладымі, а некаторых зрабілі пастарша.
Окей. Не, ну, типу, гэта, на мой погляд, увогуле мелкая штука. Там персонажаў гэтых у першай частцы, 4 штукі. Ну, камон. Так. І гэтыя 4 персонажы, гэта тыя, хто прылетаюць на карабель, і ўспаміны, ну, Айзека. І ўсё. Это прям не аб чым. Джеб заўсёды... Затое Джеб заўсёды малады. Так. Цудоўна. Так, што у нас увогуле, дарэчы, нам вылет у нас? На Red Faction Guerrilla у нас нават у гэтым самым... У под пагрозай вылета. Вось. Под пагрозай вылета так-то ўсё насамрэч знаходзіцца. Просто гэты спіс паказвае, што ў нас наступнае будзе. Вось. Падаецца, нягледзячы на тое, што там самае ніжняе 25 дзён таму, але самае верхняе 36 дзён таму і пакуль трымаецца, будзем назіраць, як будзе гэта самае працаваць спіс на вылет, просто будзем за ім далей сачыць. Добренько, давайте працягваць наше захаванне. У мяне ёсць ідэя. Адзінае, што трэба паглядзець, што ў нас па грошах. Я не ўпэўнены, ці ў нас будзе дастаткова, каб паспрабаваць. У нас... ну, да грошай, дарэчы, не тое, каб мала. Калі паглядзець, мы адправілі за... Бачыце вось этой зялёнай лініі? Яны вядуць, просто паказваюць сувязь. Тут у нас ёсць спутнік невялічкі. Чаму ён... Ён не адзначаецца? Вось, спадарожнік Марк 3. Вось, гэты спадарожнік зараз на арбіце Сонца, і у нас нават быў запланаваны праз трэці года, праз паўгады гэты самае манёўр да гэтага самага, да Марса. Ён можа нават там і затрымацца на яго арбіце, альбо як мінімум зняць нейкія даныя і даслаць, калі пашчасціць. Па серыі гульні Dead Space можна зрабіць агучку. Гэта можна? Не, ну тыпу тэхнічна, любая гульня перакладаецца. Пытанне толькі колькі намаганняў на гэта сыдзе. Вось. Такая штука. Скажу таму, што гэта самае. Напрыклад, Disco Elysium тэхнічна не вельмі складана перакладаць. Практычна складана. Складана, да халеры там працы, я вам скажу, прям да халеры. Так, мне падаецца, мне інтэрфейс нешта мне падзацішыў. Мне падаецца, можа быць, ёсць нейкая аўтаматычная штука, якая мяне прыглушае, таму што мне такое адчуванне, што я сябе раптоўна... Не, гэта да мяне не падпрыцішыла. Цікава, не, паказвае так же самае, як і раней. Вось, галоўнае дамовіцца са студыяй. Ну тая, якая можа агучыць. Зразумеў, так. Трэба, каб зрабілі парадыйнае Dead Kerbal Space. Слухай, цікава, але на Kerbal Space столькі модаў. Большая частка модаў просто вы нахрен не знойдзеце. Калі што, бо цікава, я не ўпэўнены, што ёсць воркшоп. Воркшоп ёсць, але воркшоп можна ігнараваць. Тыпу, у Kerbal Space, у воркшопе толькі гэтае самае, суперпростае. Гэтае самае, моды. Так, тут... Карацей, ёсць асобная прылада для Kerbal Space, якая зробленая фанатамі, якая моды кантралюе, і гэтых модаў там мільён проста. Там такая нейкая прорва, там усё што заўгодна можна знайсці. Дарэчы, падумаў, што увядзенне рулеткі ў свой час павялічыла наш спіс, бо раней ты браў гульню і пхаў яе пакуль не пераможа, а зараз закідваеш гульню з надзеяй, што раптам яна на рулетцы выпадзе і хай вісіць сваёй тысячай. Але рулетка гэта весела. Я думаю, што ты маеш рацыю, але топ-1 мы калі тады размаўлялі, гэта было... Людзей хвалявала тое, што тыпу гульню трэба прасоўваць, і гэта доўга. Ну, тыпу, нават тады гэта было даўгавата, таму што 20 000 гэта немала. Вось. 50 000 зараз гэта увогуле вельмі вялікая, ну, як бы сума, якую даволі доўга трэба ціснуць, так? І таму рулетка выратавала шмат чаго, і яна зрабіла спіс больш раўнамерным. Ён больш размеркаваўся. Вось, канешне, я ведаў, што будзе праблема. Ну, тыпу, гэта... Пакуль я ідэю прыдумаў галасаванне, ўжо відавочная праблема была з топ-1. Топ-1 мае праблему, і перапаўненне спіса ніяк не ўбудавана ў сам механізм таго, як гэта працуе. Вось, і гэта патрэбна дадатковымі правіламі нейкімі далучаць. Вось зараз, тыпу, просто, тыпу, за якую даўно не галасавалі, таму што больш за ўсё мяне хвалявала тое, што гульні засіжваюцца надоўга. На 2 гады гэта занадта доўга. Гэта значыць, што яна просто, тыпу, прасцей перагаласаваць за яе па новай.
Таму ёсць вылеты і вылеты. Дарэчы, як я чакаю, што далей будзе. Але я магу памыляцца. Я не ведаю, ну, я таму і вёў гэтыя вылеты. І сказаў, што не будзе абмежавання пакуль, таму што я жадаю паназіраць, што будзе. І будзе трошки, можа, непрыемна, але мае чаканні зараз, што гульні будуць вылетаць, адна з двух рэчаў адбудзецца. Альбо яны будуць вылетаць і захрасну, ну, тыпу, і адзін з варыянтаў гэта ўсё захрасне на нейкай мяжы на пэўны час, напрыклад, месяц, як зараз яно вісіць, і ніжэй спускацца не будзе. Просто не будзе, яно просто прям завісне на гэтым месяцы і ўсё. Вось, то бок гэта натуральная нейкая адбудзецца сама па сабе, тыпу, мяжа нейкая небачная будзе праведзена, якая будзе час часу перасоўвацца туды-сюды і будзе дынамічна мяняцца. А другая штука, гэта гэты самы, як ён. А другая штука гэта тое, што пункты на гульнях яны зараз пачнуць павялічвацца, то бок вырасце на штоп вырасце, я думаю, будзе у нас першая гульня, якая праб'е 100 000, таму што будуць вылетаць какие-небудзь старыя гульні, і, ну, гульні, за якімі не дасачылі, і на іх, напрыклад, 30-40 000 пунктаў. І што-небудзь за 100 пераможа на топ-1 альбо ў рулетцы, так? І калі так, то атрымліваецца, што гэта сакраціць інфляцыю як бы пунктаў, таму што вырасце такі холмік у нас, скажем так, з пунктаў, які разыйдзецца проста за тое, што я буду гуляць. Вось такая думка. Я думаю, яно прыкладна такое нешта такое чакаю, але гэта другі варыянт. Тыпу, альбо яно будзе, альбо і то, і другое адбудзецца. Не ведаю. Карацей, не ведаю, я жадаю паназіраць, што з гэтага атрымаецца, мы яшчэ пабачым. Так, а дзе тут вось назад вернуцца? Вітаю, містер Сінкер, вітаначкі, там, калі што, ужо пад пагрозай нават адна з таіх гульень, містер Сінкер, яна на 5-м месцы на вылет. Хаця, каб вы разумелі, 5-е месца на вылет, гэта, тыпу, больш за палову месяца яшчэ, пакуль яна вылеціць, альбо хтосьці не павырытуе ўсё перад ёй. Так. Пачакай, а можа я памыліўся? Містер Сінкер. Red Faction Guerrilla, вось яна. Трошки пад пагрозай. Фэй, а чаму толькі 10 стрим-стрик? Што здаралася? Як так атрымалася? Вітаю ўсіх. А? Што гэта у нас? Новы гол аўтаматычна стварыўся. Сабгол па гэтых самых, па падпісачках. Галера ведае, ты там і па вечарах, здаецца, стрімеш? Не, нічога такога не было. Chained Echoes. Добраненько, глядзіце. Карацей, які у меня план у Kerbal Space Program? Нам было бы добра грошы, але больш за ўсё я жадаю паўтарыць Аполлон 11, калі атрымаецца. Сёння, можа, і не атрымаецца, але агулам трэба для яго... Мы ідзем у напрамку касмічнай праграмы, так? Guerrilla. На Red Faction Guerrilla яшчэ адправляецца 2500. Усё будзе выратавана. Так. HL Diffusion. Так, і на Half-Life Diffusion отправляется яшчэ 900, дзякуй вялікі. Што я думаю? І на Маджика. Маджика і Маджика. Я вам хацеў... Карацей, хацеў здабыць навуку, а навукі у нас не хапае для Аполлона 11. У нас ёсць цяжкія ракеты. Ужо мы можам даставаць... О, блин, круто, у нас цяжкія ракеты ёсць. Дакладна мы ў папярэдні раз адкрылі гэта. Для яго нам спатрэбіцца яшчэ... Блин, і гэтая тэхналогія нам спатрэбіцца таксама. Блин, нам патрэбна 90 навукі. 180. І... 270. Я вось зараз налічу, вось гэтая тэхналогія нам спатрэбіцца. Гэтая тэхналогія нам патрэбна для таго, каб аддзяляць кавалкі ракеты вялікія. Вось, інакш уся гэтая цяжкія ракеты гэтыя яны не працуюць, так? Вось, неяк аддзяляць іх кавалкі патрэбна. Правильно же, у мяне не атрымаецца ніяк па-іншаму. Ну так, мне спатрэбіцца рэальна, мне не хапае яшчэ і вось гэтага, каб аддзяляць здаравенныя кавалкі ракеты.
Вось, далей нам не хапае вось гэтай штукі для прызямлення. Нам патрэбны, як яны, карацей, ногі для прызямлення, таму што Аполлон 11 быў, лендер быў з гэтымі самымі, з ножкамі, скажем так, так? І нам патрэбна само месца, куды пасадзіць. Колькі ўлазіць у гэтыя? Толькі адзін? А іх жа высадзілася трое. А дзе тут апарат на траіх? Дзе пасадачная? Гэта сервіс Бэй вялікі. Вось он, Лендер Кен, але тут толькі два. І пачакайце, іх чацвёра ляцела і 3 села. Дзе тут што-небудзь ёсць? А як? Ну, просто можам падобную зрабіць, тыпу, на меншую колькасць экіпажу. Прям адзін у адзін можа не атрымацца, але хаця бы насамрэч, тыпу, вось такая была бы ўжо файна. Але гэта зноў жа, гэта патрэбна раз, два, 270 навукі. Мы можам запіхнуць дрона на месяц і з яго зняць навуку, і гэта дапаможа нам у выніку у нашым прагрэсе. Мы можам спакойненька потым ужо, я думаю, прям заробім нармальна так навукі. Так, это контракты там былі выкананы у папярэдні раз яшчэ. Гараж пачаць пхаць? Што за гараж? Але не забыцца на барометр. Ну так, барометр, дарэчы. Давайте карацей. Што у нас? Можа быць, нейкая місія падыходзячая ёсць. Абследаваць Кербін у нас ёсць. Што? Гэта контракт бестэрміновы, атрымліваецца. Але не. Рэндеву 2 аб'екта на арбіце Кербіна. Гэта, дарэчы, тыпу, пачатак першае, скажем так, навучанне збора касмічнай станцыі. Даволі складаная аперацыя, гэта, ну, 2 апарата ў космосе сутыкнуць. Ну, в сэнсе, сшапіць. Это прям не просто. Так, на турыстах можна падзарабіць пролёт міма 2 турыстаў, карацей, на арбіце месяца. Гэта да халеры, ну, тыпу, я яшчэ пакуль сабе такога дазволіць нармальна не магу. Так. Спутник один можно повесить. Вітаю, Паладин. Экипаж Аполлон 11, 3 человека. 3 человека, Коллинс, пилот, застаўся висеть на орбите. 2 человека садзілася. Добра, тады мне для гэтага нормально. Мне чамусьці падавалася, што на паверхні было 3 чалавекі. Я дураны. Так, ну тады тэоретычна можна было бы вось з гэтай, вось она, вось тут вот все ёсць. Але мы яе не зможам просто зрабіць, на яшчэ 160 навукі наверх, то бок вось гэту за 90 і гэта 160, гэта ўжо, блин, да халеры. Так, давайте тады. Ну, реально пасадзім дрона просто на месяц і з яго перадаваць будзем. Продаем билеты ў космос, паляцець 50, вернуцца 150. Вось гэта бізнес. Вось гэта бізнес. Мы можам вось гэты спутнік узяць сабе, ён даволі танны будзе, так? 86-100. Так, давайте паспрабуем спутнік. Спутнік добра заўсёды. Адправім, у нас есть уже готовы спутнік, так-то увогуле. Мы можем просто наш уже готовы загрузить. Где мой там? Satellite Mark 3. Вось он. Яго можна зрабіць без навуковага апарату, вось гэтага, таму што мне літаральна грошы зарабіць. І ён павінен спакойна вывесці на арбіту. Якая, дарэчы, арбіта атрымліваецца? У яго, блин, яго дельтавая з запасам там. Супер танна будзе. Так, дзе моя станцыя? І вось мне кажуць, на гэтым без праблем мы спакойна выведзем туды. Экватарыяльная арбіта яшчэ простенькая максімальна, не складана.
Іх было 3, аднаго з каралі мімікі пачаўся Прэй. Блін, ты мне нагадаў пра Прэй, і я захацеў паглядзець у Прэй. Прэй круты, мне прям спадабаўся. Чамусьці. Мне вельмі спадабаўся першы Dishonored і Prey, другі Dishonored я прайшоў і дапаўненне нават. Мне было цікава, але не настолькі прям шалёна, як быў цікавы Prey і першы Dishonored. Я не ведаю чаму. Другі Dishonored ачмурэнная гульня. Усё, што ёсць у першай, як бы лепей у другой час. Ідэальны працяг, але вось чагосьці быццам бы па адчуваннях не так адчуваецца. Можа быць таму, што проста няма адчування адкрыцця сусвета. Ну, типу, знаёмства з ім. Вось. Можа быць за гэтага, таму што ён ужо знаёмы, ты просто ўжо ў знаёмых правілах, як бы ўсё працягваеш. Зрабілі лепей, але горш. Вось, типу, я для сябе так і не зразумеў, што горш. Таму што другі Dishonored выглядае чмурэнна, гуляецца чмурэнна, ўсё файна. Што ў ім не хапае, я не магу зразумець. Можа быць, і вось адчуванне першаадкрыцця для мяне, які атрымліваў ад першага Dishonored і ад Prey. Візуальна зусім не той, і сюжэт як быццам таксама другасны. Я не ведаю, сюжэт мне цікавы быў. Адзінае, што можа быць, ён гэта самы больш менш такі інтымны ў пэўным сэнсе. Неяк першая гульня мяне, ну, адчуванне таго, што ты нейкі чэл, які просто спрабуе выжыць, яно мацней, таму што ў другой частцы ты ўжо ведаеш, што ты не проста божухна outlaw, і мне слова толькі на ангельскай чамусьці па галаву прыходзіць. Чалавек, карацей, па-за межамі закона, які спрабуе выратаваць проста сябе і вярнуць сабе сваё добрае імя. А ты, ну, ты тыпу, у цябе ты не нейкі шэры персанаж такі, ты прям, ну, герой, што ли, у другой частцы, калі ты гуляеш за, неважна за каго ты абярош. Вось, у цябе ёсць даволі празрыстыя матывацыі, і ты просто, тыпу, працягваеш гісторыю першай часткі, можа быць, у гэтым праблема. Вось, а так сюжэт нармальна падаецца, ўсё ў парадку. Колькі у нас гэтая ракета каштуе? Яна каштуе ўсяго 21 000. Слухайце, гэта мікраракета просто па коштах. Мы зараз яшчэ яе кошт знізім. Для нашай мэты, нашага спутніка Марк 3 спадарожніка хапае з запасам просто. Ось. Гэта мадыфікацыя Марка 3, просто мадыфікацыя я захаваю як Марк 3 дроп 1. Ось, больш танны варыянт. Так захаваем. Так. Найлепшая частка другой часткі плочы забойцы. Плочы? Сусед пачаў грукацца да мяне. Вітаю, сусед. Цікава. Пчолы. Плочы, я такі, хто такі плочы? Можа, я просто ж такі чалавек, типу, блін, можа, я слова не ведаю просто. Не, ну, типу, гэта крутая штука, мне падабаецца. І сусвет там змяняецца цікава таксама. У першай частцы, дарэчы, ну, калі ж дастаткова шмат разоў праходзіў, разумееш, што сам лишь сусвет ледзь змяняецца, залежыць ад таго, як ты праходзіш. Ён, конечно, змяняецца, гэта цудоўна, але больш за ўсё змяняецца толькі апошняя місія. Астатняе, ну, такое другоснае. Там ледзь. А не было адчування, што гэта працяг там, дзе першая частка ўжо паставіла кропку, дзе ён быў непатрэбны. Не, такога адчування не было. Чат, мне отрубило рухавик. Ай-яй-яй-яй, у меня минус рухавик. Так, это минус ракета. Ракета. Пакуль праляціце чат, пачытаць яшчэ. Так, магчыма, гэта просто синдром качаня. Магчыма, синдром качаня. У меня отрубило рухавик. Паліўны бак як бы застаўся на месца, а вось рухавик не. Вось за гэтага, дарэчы, у мяне дрэнна сабраная ракета. Так, давайте да зборкі і ці дадалі мне новыя штукі канструктарскія. Работик, вось структурная. Вось мы праблема ў тым, што вось гэтыя штукі яны хістаюцца капец, яны там гойдаюць туды-сюды, трэба іх замацаваць. Мы зараз іх замацуем і так, не тое. З 4 бакоў, вось так. Оп, оп.
Гэта дадасць устойлівасці. Ну, давай, чапляйся. Блин. Давайте их ніжэй неяк. Вось сюды, незаўважненька. Оп. Дзіўна выглядае, але гэта павінна утрымліваць іх на месцы. І тады яны не будуць гойдацца, і рознай дзіўнай хрэні не будзе адбывацца. Яны супер жорсткія, тыпу, гульня робіць шмат дапушчэнняў, ось, і адно з іх гэта вось гэтая штука, якая насамрэч як жорсткая такая прям сувязь паміж імі, якая імгненна адчапляецца паміж двума кавалкамі апарату. Ідэальна, каб утрымліваць гойдаючыся. Калі нешта гойдаецца, калі нешта рухаецца і рухацца не павінна, вось гэта штука вырашае гэтую праблему. Гэта і застужка, па сутнасці, мясцовая. Во, бачце, абсалютна роўненька ідзе, і гэта, дарэчы, яшчэ 10-5% нам дасць паліва эфектыўна скарыстанага, а не тое тайлта, якая зараз. Так, давай. Паскарайся. Я спадзяюся, яны зноў не слопнуцца назад. Опанькі. Што адбылося? Чаму яно так павяло сябе? Падаецца, насамрэч нічога не зламалася, нягледзячы на тое, што наш апарат зрабіў дзіўную хрень. Я зразумеў. Чаму яно так дзіўна. Давайце-ка, не. Гэта зараз мой косяк. Кабакі не былі толькі зачаплены ў сярэдзіне, вось гэтая штука ўсё ўпраўляе. Ну, тыпу, няма неабходнасці сепаратараў. Хаця, ну, не, ты маеш рацыю, яно можа дапамагчы. Так. Ты маеш рацыю. Я проста яшчэ не карыстаўся паліўным сваім рухавіком. Можна на меншую моц паставіць. Я туди занадто агресивний вугол взяв. Так, ми вийдемо трошки вище з атмосфери. Во, абсолютно чисто. Так. Цудоўна. І ў гэтай кропцы... Не, ўсё нормально, прям цудоўненька. І ў гэтай кропцы мы яшчэ дададзім манёвр, каб падняць сабе. Вось прям лёгка абсолютно. Толькі падраўняю вось так. Цудоўна. Праз 4 хвіліны мы зробім яшчэ одну. Ракета. Вось она. Камера улетела неяк невядома куды. Зробім яшчэ один манёвр. Мне захацелася паставіць модул, таму што візуальна занадта цёмна. Я ждаю назад вернуць сабе святло, таму што святло дэфолтнае ў гульні такое сабе. Ёсць прапанова, як скараціць спіс. Адна гульня ад чалавека. Не. Ну, як бы яно спрацуе. Типу, яно спрацуе, гэта пытанне няма. Але... RimWorld. RimWorld выратавалі. Окей. Это выкрасіць кааперацыю, так. Ну, тыпу, кожны будзе садзіць асобна. Не, ну, тыпу, у гэтага не толькі гэта ёсць, але людзі таксама час часу жадаюць прасоўваць розныя штукі.
Вось, я гэтага ўводзіць не буду. Я жадаю пакінуць месца для стратэгій розных. Вось, таму што з адной гульнёй на чалавека гэта... ну, тыпу, у сэнсе, што чалавек першы закінуў, гэта яго гульня, так? Але іншы чалавек, тыпу, можа на яе закідваць. Вось у гэтым сэнсе. Не, ну, тыпу, гэтую ідэю можна дакручваць, але таксама не. Не, я жадаю, каб гэта была хаатычная абсалютна штука у сваім коране. Так. Ну, модаў я, конечно, ставіць зараз не буду, потому что з модамі там яшчэ... Я не памятаю, як прылада там называецца, якая, праз якую ўсё ставіцца. Хаця, конечно, там, калі яна ўжо ёсць, яна ўсё з цябе зробіць, па сутнасці. Там супер круто, карацей, зроблена. Адзіна... Не, я памятаю, што яе, тыпу, асобна неяк патрэбна запускаць, не праз Steam. Просто я зараз у Steam ў мяне кажа, што я нагуляў у Kerbal Space колькі? 250 гадзін, гэта лухта. Мне дакладна больш за 1000 і плюс, і там яшчэ наверх. Там што большую частку часу. За першыя 100 гадзін, 110 гадзін я ўжо нагуляўся без модаў, і я захацеў паставіць сабе першыя моды. На упрыгожванне, на святло, по-мойму. Першае, што я хацеў, гэта святло, таму што, каб вы разумелі, планета Зямля вельмі светлая хрэнь, прям вельмі свеціцца. І яна бы падсвечыла ніжнюю частку апарата. Але яна гэтага не робіць. Ну, тыпу, таму што так святло тут пабудавана. На Overlord 2 адпраўляецца 5000. Дзякуй, вялікі. Overlord 2. Пакуль яшчэ не ўляцелі, спытаю, ты пра што не забыў. Гэта не пілаціруемы апарат. Гэта ён не збіраецца вяртацца, гэта спутнік. Это мы спадарожнік Mark 3 дроп 1 адпраўляем. Вось. Яго сэнс на зарабіць нам грошыкаў на вось гэтай арбіту вывесці. Не складана арбіта, ўсё даволі проста. Мы, карацей, зараз лёгка зробім яе з першага разу. Яшчэ 40 секунд да гэтага самага. Што цікава, ну, вось гэтыя моманты дазваляюць паразмаўляць чатам цудоўна. Прям цудоўна, вельмі. Так, яшчэ... А чат маўчыць, ну... Не, нормально, мы якраз нагнали, а зараз сканцэнтраваўся на нашым... Вось, пайшоў манёвр. Выраўніваем арбіту. Так, цудоўна. У нас ёсць арбіта, яна амаль у той же самай плоскасці, як і экватар. Зараз мы просто выраўняем яе. Якія патрабаванні на арбіту? Спадарожнік. SC901 Science Junior на спадарожніку? Чат. Мы кое-чаго забылі. У нас няма патрэбнай штукі для квеста. Упс. Гэта Science Junior, гэта тая хрень, на якой я сэканоміў. Спадарожнік Mark 3 быў ідэальным кандыдатам, але я хацеў сэканоміць яшчэ 3000 мясцовых грошай, я не ведаю, як яны называюцца. Вось, і вось гэтая частка апарата нам была патрэбна. Дырэктарам нас не назначаем. Ну, не, ну само, ну шо вы, гэта, лёгка. Бывае такое, ну забыў, ну падумаеш. Гэта, ну вернецца забярэ, калі гэта самае, калі час будзе, ну вось па дарозе, калі назад паляціць, там забярэ і яшчэ зганяе. Не праблема ж, правильно?
Так, я додам знову гэтую канструкцыю. Ідэальная хрень. Абсалютна ўсё, што заўгодна можа адрамантаваць. Прям моцная хрень. Дарэчы, з іншага боку, наше скарачэнне спісу неблагая альтэрнатыва пераносу балаў. Калі гульня ўжо не так цікавіць і проста нешта іншае ў прыярытэце, проста чакаеш дайсы, з часам аўтаматычна пераносіцца на патрэбнае. Так, гэта трохі, ну, скажем так, гэта як бы часткова і задумка. Я не жадаў, мне не падабаўся канцэпт пазбаўлення ад дайсаў. Пазбаўленне ад дайсаў не праз тое, што я штосьці зрабіў. Ведаеце, тыпу, яны проста пух робяць у паветры і ўсё. Это трошкі дэматывуючая хрень, мне не падабаецца яны канцэпт. Вось. А так атрымліваецца, што ты ведаеш, што яны нікуды не падзенуцца. Так, яно там пры акругленні можа крыху згубіцца, але я лічу, што там 10 дайсаў гэта не прынцыпова. DOS 2 ўжо прайшлі? Не, DOS 2 я бы хацеў паспрабаваць працягнуць, таму што хоць у мяне і срака згарэла на папярэднім стриме, але я думаю, што гэта ў асноўным з-за майго падвышанага ціску было. І проста таго, што я сябе не вельмі добра адчуваў. Проста я не заўважаў, што я... Не, ну гульня паддушыла мяне таксама, гэта праўда. Гэта прям 100%. Але проста што я думаю, што не прям нешта катастрафічнае. Вось, таму што я пасля стрыма такі сыходжу і такі думаю, блин, што мяне раздражняе? Я не магу зразумець, што мяне раздражняе, таму што тое, да чаго я адначу, што я скардзіўся на стрыме, гэта, ну, лухта, гэта несур'ёзна. Чаму мяне напружвае ўсё? Вось, і хутчэй за ўсё гэта ціск проста высокі быў. Так. Па-па-па-па-пам. Вось так робім. Мне, напрыклад, уже не вельмі цікава допраходзіць гоблінсаў, але там не толькі мае балы, там чапаць не буду, але калі раз мочыцца само добра. Цудоўна, так. Калі гэта штосьці выконвае, гэта кайфова. Ну, то бок, яно вырашае, я ўжо гаварыў гэта, яно спрацуе яшчэ як паказнік, на што забілі рэальна. Ну, тыпу, што не жадаюць прасоўваць, альбо у людзей, якія маглі бы гэта прасоўваць, якім было бы цікава, яны не ходзяць на стрымы, але тады навошта нам гэта праходзіць, разумееце? Ось. І гэта каб не было нейка абсурдная там нейкай колькасці там, ну просто оно до абсурду пайшло ўжо. Вось, як мінімум паўгады хацелася прыбраць, але потым я зразумеў, што блин, хочацца, каб яно было прям актуальным спісам. Ну хочацца, каб яно спіс адлюстроўваў рэальная бягучую зацікаўленасць людзей. Зараз мы куды выйдзем? Мы нават на 100 вылецім. Цудоўна. Давайте ось так зробім адразу. Вось так, яны адключыліся і ўсё, і нармальна. І мы можам праз 2 хвіліны зрабіць манёвр, які прыбярэ, ну, мы драйвілецім з ім. Twitch ўсё не дасць толькі... Так... Куплю скрипт, які закидываю по 100 баллов. Ну, Twitch может такое забанить. Twitch реально может у тайм-аут тебя отправить автоматом. Ну, за такое. Но стримера может забанить, ну так-то. Який сам, ну, свой чат пише. Это есть такая хрень. Тут треба 70 ботов. Ты че, думаю, сочиться за таким? Хотя, широ, блин, камон, у меня 927 тых самых фолловеров, якія з'явіліся з паветра. Мне падаецца, абарона Твича ад скама гэта такая эфемерная хрень. Так, хвіліна да маневра. Нам патрэбна, давайте крыху паскорым. Просто каб хутчэй. Вось у нас, дарэчы, маневр да дзюны гэты самы будзе праз усяго-то 159 дзён. Там гадзіннічак у нас стаіць.
Мне падабаецца, што ты рэальна як у гэтым самым. Калі жадаеш, можаш не паралельна не выконваць нейкія місіі, але можаш і выконваць паралельна місіі, некалькі місій, напрыклад, як я зараз раблю. І адна з місій просто, типу, яна ў чарзе. То бок, там манёвр патрэбна выканаць, але манёвр праз бліжэйшыя 150 дзён, і я за гэты час паспею яшчэ сваю касмічную праграму развіць яшчэ далей. Так, добиваем наш маневр. Маневр. Давай. Оп. Не, рано. Крыху. Оп. Все, нормально. Что я раблю, калі маневр раблю? Я абіраю сабе спачатку будую траектории, і зараз я траекторию, напрыклад, пабудаваў. Так, цудоўненька мы там сошли. Ну і все, засталось толькі... трохі крыватая у нас арбіта атрымалася. Ну, бывае. Дык вось. Што я раблю, калі манёвр раблю? Я спачатку будую яго, вось тут, такім чынам. Я знаходжу сабе цэль, і потым спрабую яго яшчэ і выканаць. І ў мяне ёсць унізе, вось усё на гэтым шарыку насамрэч гуляецца ўнізе, які тлумачыць мне, у якім напрамку мне патрэбна рухацца, каб выконваць манёвр гэты. Ось. 900 мертвых душ, твинки, свой бот с памятью чата, ни канала, неведомо что. Ну, так, очмурить просто. Так, и давайте, мне потребно. Так, это я пропустил уже маневр гэты. Может быть, мы с другого разу просто его выканаем. Я ж спадзяюся, там не ў адваротны бок? Не, все нормально, крутится ў гэты бок арбіта. Так, мне потребно вось гэта и разгарнуть арбиту. Информация по маневру. Просунутая. Які у нас... Информация по орбите. Нахиление 0. Так. Нахиление 0 у орбиты. Зараз мы... и вось я не могу досягнуть нулевого нахиления, потому что оно не у правильном месте. Так, а где тут поворушить? Не то. Режим маневра. Где он там? Не орбитальная информация, а вось маневр. Вось. Так. Нахиление 1,7. Калі мы яго перасовываем сюды, то яно 1,6, 1,5, вось сюды. У гэты бок трэба ісці. З нахиленнем гэтым маім. 1,3, 1,2, 1,1. О, блин, нормально там яшчэ тыркаць влево. Тык. Переносим свой маневр. Вось, 0-0. Цудоўна. І манёвр нам патрэбна будзе... Так, нахіленне оно зроблена, і мы... Яшчэ паскарэнне. Так. Можна крок павышэй зрабіць. Я зараз выбачаюсь, чат, я зараз наладжу сваю штуку гэтую. Прыкладна так, потым дараўняем. Так, падыдзе. Можна потым раўняць просто. Ладно, давайте яшчэ один. Тырк. Не, блин, зараз пачнецца міліметроўка. Я не вытрымаю, мне ж патрэбна дакладненька. Оп. Вось так. Цудоўна, там яно амаль кранае яе. Так, нават. Усё. Так, вітаю, прапаную ідэйку, каб скараціць спіс. А што калі спіс абмежаваным, напрыклад, толькі 12 гульняў, толькі за іх можна галасаваць. Потым, калі пагулялі ў нейкую гульню, галасаваць ці пакідаць яе ў спісе, ці мяняць на новую. Гэта нармальная думка. Гэта вельмі неблагая насамрэч думка, але я так рабіць не буду. Я, скажем так, асноўнае, што ў гэтым першае, што мне прыходзіць у галаву, чаму не, гэта таму, што я так уже зарабіў для Рудзі і для Лепуса. Ну, тыпу, я уже так рабіў. Не тое, каб мне гэта не падабаецца, гэта ўжо проста іншая ідэя. Вось, ну, тыпу, гэта іншы канцэпт трохі галасавання, і
Я просто не ожидаю, каб у мяне паўтаралася. Ось, я жадаю, каб мяне трошки адрознівалася. Таму што ўсё ж такі гэта, ну, типу, мой канал. Вось, але як бы так, можна типу на запаўненне, але тады пытанне, просто мне падабаецца ідэя таго, як зараз галасаванне, ты ў любы момант прыходзіш і дадаеш сваё. І ты сабе калупаеш яе, і ты ў сваёй міні-гульне, у якой ты гэта робіш, ніяк не залежыш ад стана астатніх. То бок цябе глобальна не павінна цікавіць, ты як бы цікавішся, што на першым месцы, і ацэньваеш свае верагоднасці, але цябе можа гэта не цікавіць, і ты просто сябе дзеўбіш у адну кропку, пакуль не пераможаш. Вось, і гэта працуе. Это просто тычоўскія эканамісты актывізаваліся з дэм, як скарціць інфляцыю дайсаў. Лепасу даўно бачу. Я просто стрымлю і зараз і гляджу Twitch толькі альбо вельмі позна, пасля 9-й, там, ну, нават пазней, а 10-й заходжу на Twitch, вечара ў сэнсе. І альбо я сяджу адразу же падчас працы, адразу пасля свайго стрыма. Таму самы асноўны слот, калі людзі сядзяць і стрымяць з 10 з 5 до 8, там, до 9, я пропускаю полностью, я не ведаю. Давно вельмі стрымоў не было. Окей, і я просто пропусціў, можа. Ну, типу, я прям не ведаю. Так, у нас манёвр наступны праз 26 хвілін, давайте матнём, не будзем 26 хвілін чакаць. Другого красавіка быў апошні. Цікава, цікава. Ну, не ведаю, не ведаю. Цудоўны у нас прям манёвр будзе. Салодкі які, просто прям падабаецца, падабаецца. У Дыскордзе таксама хвалюецца. Або ожухну. Ну, будем спадзявацца, што з ім усё нормально, тому што нешта. У Дыскордзе, у сэнсе, прямо яму пішуць, типу, пытаюць, дзе ён там, а ён не адказвае. Блин, неспакойна становіцца, калі такое бачыш. На яго сервере. Ага, і ён не паўсюль прям. Цікава чаму. Ну, будзем спадзявацца, што гэта просто выгаранне. Ну, типу, зразумелае. Спадзяюся, нічога такога больше не здарылася. Потому што, як бы... Я спадзяюся на лепшае. Я спадзяюся, што гэта просто выгаранне. Так. Выконваем манёвр. А зноў жа я знізу арыентуюся на свой шарик гэты, каб выканаць яго правільна. Наша арбіта змяняецца цудоўна. Бачце, яна там расце. Ой, зараз прям бачна, куды яна ідзе так. Забіваем арбіту. Оп, трохі нават перастараліся, але гэта павінна быць дастаткова для квеста. Яго пакрыўдзіў вельмі адзін стрым. Окей. Трэба стрімерам працаваць праграму рэабілітацыі шкоднай працы. Да і не, просто ўсе людзі. Ну, типу, ўсе людзі. Ось усё. Типу, нормально, нічога такого. Так, давайте мы... Слухайте, а мы можем прям выканаць і залічыць мне? Мне неяк крывая арбіта атрымліваецца, так? Ну, вось скорее вось так зраблю. А, яно вось крываватенько. Так, давайте-ка перасунем... Ой, блин, зачепился микрофон. Так, давайте, можа, перасунем вось так. І нават яшчэ ў бок. Вось так зробім. Это павінна быць
Вельмі файная арбіта, калі што падкарэктуем яшчэ. У мяне ёсць яшчэ 1900 дельта-В у рухавіках, так што мы можам спакойненька, тут мы на 400 дельта-В, ну, 400 дельта-В гэта манёвр, а у мяне запас яшчэ 2000, так што нормально. Няхай нават не стрым, галоўна, каб жывы здаровы быў. Так, так. Ну, тыпу, стрымы, як бы, гэта, ну, у асноўным хобі. Просто гэта зразумела, што калі табе хобі не здавальнення не прыносіць, а прыносіць, ну, не ведаю, больш стрэсу, напрыклад. То сэнсу ў гэтым асабліва няма. Так, да нашага манёвра 2 гадзіны. Мы можам спакойна матаць час. 2 гадзіны мы чакаць не будзем. Опанькі, праляцелі. Яна можа нават залічыць, гэта вельмі блізкая арбіта, ну, даволі блізкая арбіта, але не заўсёды так лічыць. Яна там некалькі параметраў усяго правярае. Вось, крыху паскоры да самого. Ёсць. Оп. Оп, оп, оп. Ніша, я туплю. Давай, полетели. Это маленький маневр будет каштовать нам 51 год. И подключилась музыка из Интерстеллара. Давай-ка. Добиваем. Крысе 50 дельта-В, 30 дельта-В, 20. Ось. Помылка у 0,5 дельта-В. Метров в секунду. Стабильность есть. Гэта орбита залічена. И стабильность 10 секунд потрымліваць. Усё. Квест залічана. Я не думаю, что мы тут можем нейкую навуку здабыть. Я думаю, что по нулях будет. Так, барометр есть. Так, оно нічого не мы отсюда нічого не здабудем. Матэрыялы таксама. Тут і можна 23 навукі здабыць, але калі прывесці на планету. Так, карацей. Ну і халера з ім. Давайте тут раскрыем антенну. Просто каб гэты спутнік быў больш касмічным такім. Будзе дадатковым крокам для адпраўлення сігналаў, але гэта слабая антенна, халера з ёй. Вось, миссия выканана, контракт 86 тысяч мы зарабілі, 21 тысячу мы потратили на ракету, у выніку 60 тысяч у плюсе. Цудоўна. Вяртаемся у командный центр. Где оно? Я уже не памятаю. Вось он, космічны центр. Так. Цудоўненька. Зараз паспрабуем дрон пасадзіць. Зараз місія месяц. Але не зусім той месяц, які вы думаеце. Мы паспрабуем... Мотали на раніцу, а то мы нешта ў тему растартавалі ў папярэдні раз. Давайте мы прыляцім на месяц, але з нюансам. Мы пасадзім туды апарат проста. Вось і ўся ідэя. Просто саджаем дрона, які забярэ адтуль навукі. Навукі павінна быць даволі шмат. Базава. У нас няма нейкіх квестаў на гэтую тэму, дарэчы. Квестики. Актыўныя квесты. Даследаванне Кербіна. Гэта 2 аб'екты на арбіце. Сабраць даныя навуковыя з паверхні месяца. 75 тысяч нам дадуць за яго выкананне. І у нас ёсць 7 гадоў, каб яго выканаць. Давайте яго і зробім. Так, давайте возьмем. Пум-пум-пум-пум. Нам патрэбныя па сутнасці. У нас ёсць Moon Mark 2, у нас ёсць нават Moon Mark... Вось Mark 2 ёсць. Касічку мы запускалі Mark 1, але гэта модифікацыя, там, батон касічка. Так, давайте новыя увогуле.
прям новы апарат полностью. Это будзе у нас Moon Mark 3. Трэба адзначаць нейкія типу беспілотныя. Ну, типу літракай нейкай, што ли. Каб... Не ведаю, чамусьці я жадаю выкарыстаць У. Я не ведаю, чаму. Я бы выкарыстаў у каротка. Я ж могу выкарыстоўваць у каротка. Беларускі шрифт падтрымліваецца. Во, цудоўна. Марк 3. У. Дробь... Нет, дробь мы там будем выкарыстоўваць У. Unmanned. Вось чаму я У жадаю выкарыстоўваць. Блин, я такі, чаму я конкретна гэта літара у мяне ў галаве вісіць? Бачыце, які придуманы. Вось, караце, яна будзе праз каротку. Это наша будзе Unmanned. Так, гэта самыя мазгі нашай аперацыі. Гэтую штуку мы спрабуем пасадзіць. Ног у нас, по-моему, увогуле ніякіх няма. Не, ёсць. Мікралендинг. Слухайте, мікропасадачныя ёсць. Наколькі яны мікра, вось настолькі яны мікра. Ці атрымаецца ў нас пасадзіць апарат. Ладно, давайте по парадку. Сервисныя гэтыя. Вось оно, payload. Мы зробім вось так. Яшчэ адзін, у нас папярэдні раз не хапіла, по-моему. Так. Нам патрэбна камунікацыя абавязкова. Гэта ўся лухта не будзе працаваць без камунікацыі. У меня было некалькі добрых... так. Ну, празднікненне людзей. Так, где батарейки? Это наши запасы электрычнасці, бо мы будем на месяцы, а месяц мае пэўную асаблівасць. Месяц знаходзіцца, мае даволі доўгія ночы адносна, ну типа адносна. Просто гэта перыяды, калі мы на арбіце зямлі знаходзімся, так, то мы знаходзімся гэта самае. Мы, ну, кожную гадзіну, па сутнасці, мы пралятаем, зноў апынаемся на іншым баку зямлі, так. Але калі мы на месяца мясцовым, то гэта займае пэўны час, гэта абарот месяца прям займае, пакуль ён разгарнецца правільным бокам, то бок як фазы месяца ёсць. Вось прыкладна так жа доўга у нас можа не быць асвятленне на адном баку месяца, так і не быць яго. І гэта можа быць некалькі дзён прайсці перад тым, як мы зможам зрабіць, ну, зрабіць перадачу. Можа быць, зараз высадзімся, і мы сядзем у цемры, нам прыйдзецца чакаць дня, пакуль мы, ну, месячнага дня, каб пачаць перадачы, таму што нам патрэбна электрычнасць, а электрычнасць не бясконцая. Цікава, я панельку сюды яшчэ запіхаць магу. Давайте паспрабуем сіметрычна іх пазапіхаць. Так. Ось так. Гульня, ты мне дазволіш, так? Пытаецца дазволіць. Я спадзяюся, она не палічыць гэта як коллижн і не зламае іх. Калі я буду іх адкрываць. Іх две. Пардон. Так, камунікацыя. Талерачка наша. Сувязь. На што там мікра? Слухай, ну, просто іншых у мяне няма. У мяне вельмі абмежаванні тэхналогіі, з якімі не патрэбна так рабіць. Ну, типу, ну, не патрэбна, не абавязкова, як бы. Просто ты можаш тэхнічна, калі табе дазваляе магчымасці твае пабудаваць штосьці гэткае шалёнае. Вось, і ведаю, як у меня працуе. Куды бы мне так цябе запіхаць-то? Мы прычэпім звонку. Я бы хацеў яшчэ вось гэты апарат прычапіць, а гэта вельмі цяжкая ракета ўжо атрымліваецца. Нам прыйдзецца, магчыма, абысціся без навуковага гэтага, а ён можа да халеры навукі даць. Просто вось гэтыя пасадачныя, так. Вось гэтыя. Бачце, яны тоненькія, маленькія. Паліўная штука мне патрэбна будзе... Дзе там? Насамрэч, мінімальна. Гэта будзе пасадачная хрень, хутчэй за ўсё. Гэта ўсё, што будзе на пасадку у мяне на месяц. І рухавік. Мікра-рухавік. Вось так. І толькі тады яна ўсё роўна занадта высокая атрымліваецца, блин.
Яна будзе неустойлівая, каб зда просто. Гэтыя ножкі просто не аб чым. Бачыце? Давайте 4 штуки. Я бы нават дадаў іх просто больше, вось так. Будзе шалёна просто 6, вось так вось рабіць. Это наш посадочный модуль, які мы посадим на месяц. Пум-пум. Можа быть, можа быть. А, не, я не могу сюда причапить, потому что яно потом материалы гэтыя яны не открыются. Ну, ранее так было, что ты, калі блокуешь им, як открыться, яны просто не открываются нахрен. Я про оборону от радиации мы подумали, а что вертается наш урок з космоса там. Глядзі, гэта самае, зараз мы без гэта unmanned, гэта без кербінаў, без наших гуркоў. Вось, потому что, на жаль, у мяне просто нават для пасадкі без чаго-небудзь мне недастаткова, карацей. Мне прям занадта мала ўсяго, каб штосьці рабіць. Я ў адзін канец яго адпраўляю. Іонны рухавік даць. Іонныя рухавікі тут вельмі далёка ў дрэве тэхналогіі. Іонныя рухавікі гэта вельмі прасунутая хрень, якая і зараз-то не вельмі выкарыстоўваецца. То бок мы і зараз па сутнасці не ў тэхналогіі, дзе мы іонныя рухавікі актыўна карыстаем. То бок можна сказаць, мы нават насамрэч мы хоць яны на зямлі як бы выкарыстаны, але ў ракетным промысле яны ледзь карыстаюцца. Там, по-моему, адзін эксперымент быў праведзены, 2 там эксперыменты было праведзена, але гэта не тое, на чым адпраўляюць рэгулярна. І калі паглядзець тут, у мяне зараз тэхналогіі на менш, чым у Апалонаў першых, можа быць, нават. А іоны рухавікі, конвертатрон, дрелі, рухавікі пропulsion, можа быць. Nuclear атомныя, карацей, ёсць. А гэта не тое. Это вялікае паліва. Іонныя былі дакладна, я памятаю. Просто каб я памятаў, дзе якары... Што яны дадалі? Якары, каб за астэроіды чапляцца. Таму што за астэроіды зачапіцца гэта прям праблема. Гэта каб зда. Кампазіты, метаматэрыялы, розныя яшчэ, гэта не тое ўсё, аэрадынаміка, аэраспейс. Таму што потым можна будзе зарабіць сабе самалёт, які ў стратасферу проста выходзіць і назад садзіцца. Вельмі круто. Сканіруючы рука. Іонная, вось, Ion Propulsion, вось он. Іонныя рухавікі, карацей, тут ёсць. Чамурэнна проста. Ну, вось кантэйнер для Зенона, вось гэта, Зенона, пардон. Ну, Xenon. Ангельский. Бескарбіновский запуск, ну ён. Вітаю, Тенчик. Не, я думаю, что мне гэта сам, мне просто дрэнна было, і мне ціск падвышаўся, просто што я не заўважаў гэта. Я думаю, в основном гэта праблема была. Потому что я постоянно вот стрым выключиваю, так и думаю, блин, а чаму я раздражнённый? Ну, я не могу зразумець, я просто не могу зразумець крыніцу гэта. Потому что все, что я вот наговорил на стриме, это, ну, да. Ну так, не такая великая проблема, и не с таким справлялись. Ну, короче, я думаю, что просто стан таки был. Мне, конечно, не падабаецца, что там миллион квестов. То, что у DOS 2 миллион квестов, мне все еще не падабаецца, але это не настолько критично. Просто само по себе. Просто, как вы разумели, учора, контейнер для Зенона, Xenon, Xenon, які мы называем. Гэта самы. Я, карацей, каб вы разумелі, я учора абудзіўся, у мяне учора план, ну, я абуджаюся о 8, каб пайсці на польскую, ну, польскія заняткі. Ну, не пайсці, а, типу, я выдалена раблю. Вось, так, амаль до самага стрыма, а потым стрым, а потым праца, а потым, ну, типу, 10 8-9 я скончываю, і, ну, што-небудзь яшчэ, што паспеецца, там, у краму схадзіць, напрыклад. І учора, крацей, было так дрэнна, што я 3 разы спрабаваў выбрацца з ложка. Мне не было дрэнна, прям дрэнна учора. Просто мне было так млосна, некомфортна, што я устаў з ложка, мне кружится голова, я ледзь соображаю, у меня просто как гигантский надутый шар голова. Вось. І я кладуся просто назад спаць. Ну, типу, не спаць, нават ляжаць просто, пачуваць.
І я, карацей, я выбраўся з ложка, я буду яшчэ дапрацоўваць, можа, дзесьці на тыдні. Я з ложка выбраўся, можа, а другой толькі. То бок я прачнуўся о 8:00, паразмаўляў з настаўніцай, дамовіліся, што мы адмянім занятак сёння. Ну, сёння, учора. Вось. І я пайшоў далей ляжаць, і я ляжаў яшчэ на працягу, тыпу, 6 гадзін. Вось, альбо колькі гэта атрымліваецца. Так, 6 гадзін я яшчэ проста ляжаў. Прысці ў сябе. І тое мне было не... Я ўстаў, і я не тое, каб мне чмурэна было, гэта проста я змог, ну, адолю ўстаць і не просто не пайсці назад. Вось такая жесть. Джеба катаем. Насамрэч, зараз мы без... Мы зараз парыхтуем без... Так, deploy shielded. Не, ось. Мы адпраўляем зараз апарат, які будзе садзіцца на месяц, але без джеба. Сёння без джеба, таму што у нас тэхналогій не хапае нормально. Але мы высадку на месяц зараз зробім. Паспрабуем. Сябра усе карты. Я думаю, з-за таго, што я ў DOS 2... Я просто не закрываў квесты. Але мяне напружвае, што квесты не закрываю. Ну, типу, квест адэкватна не закрываецца. Яны не закрываюцца так, як я жадаю. Я перастаю, я не скончыў квест. Я не атрымліваю за яго досвед. І я ж, ну, типу, я ж падыходзіў, я усе бойкі паспрабаваў у DOS 2, якія мне былі даступныя. І яны ўсе складаныя былі. Я быў 13 узроўнем, я паўсюль быў 13 узроўнем супроць 14-15. Вось і ўсё. Канешне, калі бы я бы там білды нейкія рабіў, то, можа быць, мне прасцей было бы. Але я раблю, ну, так, як бы зрабіў стандартны гулец у РПГ. Я зрабіў сабе персонажы, кожны унікальныя са сваімі нейкімі здольнасцямі. Вось і ўсё. І я вельмі здзіўлены, што на нармальнай складанасці я увогуле магу уперціся у нешта, хоць дзе-небудзь, калі тады, што, тыпу, у мяне няма магчымасці прасоўвацца далей, таму што бойкі мне перашкаджаюць паўсюль. Гэта вельмі дзіўна. Мы за 2 вечара на 1,5 гадзіны скіпнулі 13 левел учора. У Локі, дзе ты яшчэ не быў, на 14-15 левел. Не, вы ведаеце проста ўжо левелы. Это вялікая розніца. Я тыркаюся, куды я тыркаюся. Гэта вельмі розныя рэчы. Ось. Ну, тыпу... І гэта самае, вельмі дапамагае ведаць, куды ісці. Просто я тыркаюся, у мяне мільён квестаў, я перагружаны квестамі, я не ведаю, куды мне тыркацца. Я прыходжу ў месца, і мне гульня такая кажа: не, табе сюды рана. Я прыходжу ў іншае месца, і гульня мне кажа: і сюды табе рана. Я яшчэ ў трэцяе прыходжу, табе сюды, і сюды рана. Просто вось, тыпу, я гэтую крыпту я зараз хутчэй за ўсё зраблю. Вось. Мы яшчэ не былі ў пітах нават, але учора ўзялі 14 і крашмарку не забівалі, не ведаю. А ў мяне я ўсё высмактаў, увесь контент. Я не разумею, што я раблю не так. Я реально, я з'еў увесь контент на 13 ўзровень, ну, кроме закрытых, не закрываў квесты, але я пайшоў забіваць магістраў, якіх мне не патрэбна было забіваць. І я паўсюль бойкі на 14-15 ўзровень. Ён першы раз гуляе, ён вядзе мяне, я наадварот казала, куды ты прэш. Я не ведаю, я тады не ведаю. Я не ведаю, што я неправільна раблю, што ў мяне 13 ўзровень, я рэальна увесь узровень я хаджу і просто па кавалачках маленькіх дазбіраю сабе досведа, якога мне не хапае. У мяне крызіс досведу, тыпу, яго не хапае. І я разумею, што сітуацыя не выправіцца. Мне прыйдзецца ісці зараз біцца з усімі 14 ўзроўнямі, якія месцамі даволі непростыя бойкі. Мне пры гэтым мне была простая бойка, ну, з другога разу ўсяго зрабіў, гэта бойка, якую усе казалі, што складаная. Вось гэта там, дзе чэла абараніць патрэбна. Ну, можа, з 3-го раза я зрабіў, па-мойму. Ну, штось такое. Другі, 3-й раз. Але там бойка была не складаная, ну, тыпу, глобальна. Яна не была абсурдная. Я ўсё мог спакойна там зрабіць. Я адпачываў у гульні роўна да гэтага моманту. Я рэальна ў Divinity Original Sin 2 роўна да гэтага моманту я адпачываў проста. А тут раптоўна мне ўсё накідвае проста, абсалютна ўсё. З ні халеры проста, быццам бы я штосьці ўвесь гэты час неправільна рабіў. Гэта вельмі непрыемна. Это добрая Сібір на вуліцы вісіць? Дай пагляджу. Ну так, гэта першае.
Не, я згаджаюсь, 13 левел дупа, я ж кажу, мы яго скіпнули у локі на 14-15. Як вы просто змаглі на локу 14-15 пройсці? Вы на месяц? Ну просто может быть демоны там, гэта высп... Я просто боюсь выспы демонов, потому что я думаю там... Я туда не иду, потому что думаю, что там страка полная. И я туда и не иду специально, потому что мне мне накіравано там 3-4 квесты, я спробую это место просто полностью позбегнуть. Але калі яно самое простое, блин, я повинен был туда ісці. Але як я повинен был здогадаться? Там просто шмат домов, мы расцягнули ворогаў на некалькі боек. Окей, ладно. Гэта... я разумею, ты пра вось тую лакацыю, куды я хадзіў. Я думаў туды пасунуцца, там дзе лагер такі, тыпу, як бандытаў, нешта такое. На поўнач справа. Я туды прыходзіў, але я зайшоў у адзін дом, і там тыпу 15 ўзровень для майго 13-га быў, я такі... і потым яшчэ збеглася, я такі, можа, яно не варта. Не выспа. Ну, вось я кажу, тады лагер бандытаў, які справа ад выспы. Наверх праз локу, дзе перманентная. Я ж абышоў... наверх праз... Не. Дакладна не лагер бандытаў, пра які я кажу, не? Вось, просто на сярэдняй складанасці ў РПГ мае чаканні зусім іншыя. Што я не буду ўвогуле задумвацца о билдах, што я буду просто гуляць. Тыпу, ну, я просто буду тыркаць, пакуль не будзе гатова. Вось такія чаканні ад гэтага. Вось, і тут мяне гульня пасрацца накідвае. Не памятаю ніводную РПГ, якая на нармальнай складанасці так зарабіла са мною. Ніводную. Я просто не памятаю такія. Нават старыя Baldur's Gate якія-небудзь, ты такі прыходзіш, табе моцныя ворагі, і ты такі, я пайду ў іншае месца. І табе мільён яшчэ спраў, які можна зрабіць, ты потым забудзешся, што туды можна было хадзіць. Вось. Альбо ў тых жа Baldur's Gate заўсёды можна пайсці, і я памацуюся на ваўках у лесе. Ну, тыпу, рандомныя энкаунтары ёсць, і ўсё. Там яшчэ лока з лагером. Окей, добра. Вось, і тут 9 Original Sin 2 мне просто зусім іншыя такі досвед абсалютна не РПГшны, а нейкі... нейкую дзіўную, карацей, дзіўная лухта, карацей. Я быццам бы як пазл нейкі павінен вырашаць, і пры гэтым я не бачу яго рашэння нармальна, ну, які бы мне падабаўся. Ось. Карацей, дзіўна, я не магу зразумець. Калі просто ва ўсіх адрозніваецца досвед, я здзіўлены, што ў мяне такі досвед. Я ж не першы раз гуляю у РПГшкі. Это вельмі дзіўна. Там яшчэ квест чырвонага прынца ў цябе файны будзе. У нас там нічога не было, бо няма прынца. Souls RPG. Дык просто ведаеце, тыпу, ёсць туеш на той же тактыкі праходзіць Baldur's Gate, так? Ну, Baldur's Gate 3, альбо на тактыцы праходзіць нават 9 Original Sin 2 першую выспу. Там складана, але уся складанасць заключаецца ў тым, што ты кожную бойку, ты рыхтуешся да яе, ты тактычыш, ты думаеш кожную бойку перад тым, як яе нават пачаць. Ты ведаеш ужо, якія там ворагі, і як ты будзеш што рабіць, і перапачынаеш бойку некалькі разоў. Ну, там, тыпу, перапачаў, пазмагаўся, зноў перапачаў, падумаў над кожным ходам, падумаў камбінацыі паміж, робіш сінергію паміж персонажамі, думаеш, як яны будуць паміж сабою взаимодейнічаць, вось гэта ўсё. Гэта нармальна. Это абсолютно нормально, і, ну, чаканы экспірыенс сам падпісаўся на такую складанасць. Але гэта не тое, як ты павінен праходзіць нармальна. Нармальна ты павінен просто лбом біцца што заўгодна, і ты праходзіш. Вось такая нармальная складанасць, гэта нармальная складанасць для РПГ. Калі яна сябе не пазіцыяніруе як складанасць. На гонары думаеш, што ведаеш ворагаў, прыходзіш, а іх новая тактыка. Так, і ў гэтым прыкалдэс. То бок гэта трошкі іншае, і гэта тое, на што ты жадаеш падпісацца. На нормале я не чакаў зусім, што мне гульня будзе такая: не, і тут не, і ты ні сюды не ідзеш, неправільна лохты, карацей, ідзе адсюль. Вось такое, ты зусім не чакаеш, што табе гульня нешта такое пачне накідваць. Гэта лухтаненькая. Так, мне не хапае яшчэ гэтага. Оп. Так, это закрываем. Так, у нас ёсць гэта наш пасадачны модуль, там літаральна пасадачны. Ідэя зараз дапнуць амаль усё гэта да пасадкі. Мне патрэбна шмат будзе зараз. Так, вы ўсе. Слухайте, колькі гэта ДТВ? 2000, так? Могу паглядзець. ДТВ
Блин, 10 была переключалка, как показать ДЛТВ у космосе и не у космосе. Вось, давайте The Moon. Для месяца гэта 1000 ДЛТВ. Цудоўна. У мяне да халеры ДЛТВ. Тое, што патрэбна. Чаму яно назад не переключилася? Калькулятор ламаецца, не. Вось, на паверхні яно будзе мала, да. А ў вакууме яно будзе да халеры. Блин, тут ДТВ расце просто прям вельмі хутка. Асабліва для гэтага слабага маленькага рухавіка. Ладно. Ну так вельмі рады, так, асабліва у нас на тактыцы. Мне яшчэ падабаецца, што мы айтэмы карыстаем. На сярэдняй складанасці ў мяне яны капіліся. Я айтэмы аддаў гэтаму самому, ну, якаму чырвонаму прынцу бомбы. Ён іх кідае, ён іх даволі далёка кідае. Файна. Хаця я не ведаю, гэта, па-мойму, не яго асаблівасць, это просто, тыпу, такая дыстанцыя. Карацей, я айтэмамі карыстаюся, тыпу. Я айтэмамі карыстаюся, просто не зусім прям іх накапліваю. Вось, я такі, мне патрэбна зараз рэгенерацыя, я знайшоў скрутак рэгенерацыя, то так. Але на нормале гэта таксама не вельмі звычайная штука. Тыпу, на нормале ты спакойна можаш прабіцца і так. Я здзіўлены, карацей, я не разумею, што калі мой досвед адрозніваецца яшчэ, я не разумею, што я зрабіў не так. Тыпу, усе стромы, вы маё праходжанне бачылі. Адзіная лухту, якую, ну, як бы не лухту, а тое, што мяне раздражняе, што я павінен так рабіць, гэта квесты. Тыпу, у мяне мільён квестаў, якія я не закрыў, але калі людзі абсалютна скіпаюць лакацыі, якія я рабіў нават, і не змог скончыць лакацыю, таму што я не адолеў яе. Вось, і потым я іду ў іншую лакацыю, і там я не магу прайсці, і ў іншую лакацыю, а людзі проста шлі на куды вочы глядзяць і ўсё спакойна выконвалі. Я не разумею, што я не так раблю. Можа, я зрабіў неправільных персанажаў, але я таксама чую рэкамендацыі забіваць на канстытуцыю, поўнасцю ўсё ў пашкоджанні закідваць. Я не разумею гэтай рэкамендацыі, таму што хоць колькі канстытуцыя можа быць важна. Можа быць, мне рэальна патрэбна забіць на канстытуцыю і толькі ў дэмак уваходзіць. Ну, тыпу, але навошта мне займацца? Просто, тыпу, я ўяўляю сабе чалавека, які не гуляў абсалютна ў Divinity Original Sin 2, не ведае, як працуюць механікі. Я разумею, што люстэрка заўсёды даступна, і білды можна перабудаваць, як пажадаеш, але просто, што не павінен ты думаць наконт білдоў на сярэдняй складанасці. Прям не павінен. Просто ты... Я збіраю штукі, і я просто забіваю штукі. Усё. І зноў канстытуцыя не працуе. Ну, тыпу, я нічога дзіўнага, карацей. Так. Давайте... Колькі нам ракет прыкладна бустераў спатрэбіць, як думаеце? Гэтага хопіць? Нам гэтага хапіла на тое, каб толькі што спадарожніка вывесці, правильно? Давайте аэрадынаміка, давайте з гэтым паспрабуем, просто паспрабуем, а там паглядзім. Гэта у нас будзе лунны модуль Марк 3. Месячны модуль. Мусячны нават модуль, таму што яна мун. Так, структурная. І цябе. Можа білды пераглядзець? Дык білды, справа ў тым, што нічога такога звыш. Тыпу, у мяне... Калі ў маіх білдах штосьці і змяняць, гэта... Гэтыя... Як ён? Можа быць, статы трошкі перараскінуць. Просто што персанажы спецыялізаваны, і яны трохі на вас энергіі маюць. І кожны персонаж можа сам сабе разагнаць нейкія станы. То бок, напрыклад, у мяне ёсць Лойс, якая гідрасафіст і аэратург. Две цудоўныя стыхіі, якія разам працуюць, таму што ты сабе электрычнасць і вада добра працуюць разам. Вось, ты можаш і замарозіць, і застаніць, і гэта два станы магчымых. Плюс яшчэ і лячэнне, яна прадстаўляе бафы камандзе. Што таксама робіць і аэратургія, і гідрасафістыка.
У мяне ёсць фейн, які робіць зямлю і атруту, што таксама разам працуе, калі неабходнасць ёсць падпаліць альбо разагрэць. Просто праблема, калі Лоіс разыходзіцца ў кантроль, мы ўходзім у караут-кантроль, то малавата, што можа фейн рабіць, але ў яго ёсць яшчэ і некраманты, яму ўсё роўна ёсць што рабіць. Так, у мяне ёсць Іфан, які добра апрануты просто прям капзда, боженька просто поля боя, які выносіць усё сваімі стрэламі, яму пофіг, там ему шмат фізічнай брані, не шмат у ворага. Ён накідвае просто столькі, што просто чмурэць. І ёсць гэта самае, і ёсць як ён, чырвоны прынц, які украў кантроль і фізіку. То бок у мяне па сутнасці, у меня 2 мага, 2 фізіка. Усе маюць крауд-кантролі, і гэта павінна быць і масавыя пашкоджанні ёсць у магаў, і ёсць у одну цэль, я магу зафокусіць одну цэль, і капзда, яна просто не зможа нічога зарабіць. У чым моя праблема, я не разумею. Теперь расці ў соло пашкоджання па тыпу толькі магія або толькі фізіка. Просто вось гэта мне для мяне вялікае не-не-не. На нармальнай складанасці так не павінен рабіць. Я жадаю пабачыць розныя заклёны ў гульні. Я жадаю максімальна захапіць тыпу розныя класы паглядзець. На нармальнай складанасці я не павінен білды рабіць, якія па сутнасці іх мэта аб'юзіць гульню. Ну, вось такая хрень. Это была моя тактика на першае праходжанне. Ну, просто гэта працуе, я ведаю, што гэта працуе, але яна не настолькі прям ачмурэнна выцягне сітуацыю. Ну, тыпу, не, ну, канешне, калі я поўнасцю ў фізіку пайду, то Іфану будзе яшчэ прасцей накідываць шмат. Просто што ніякага супорта табе нармальнага, нічога такога. Мне не падабаецца фантазія гэтага. Мне гэта таксама не падабалася. Ну вось, я зноў жа, на нормале людзі вольны праходзіць, як ім падабаецца. Гэта нормал, гэта не высокія складанасці. І я просто не згодны з тым, каб рабіць нейкія... Я магу, канешне, палезці... Просто, ведаеш, я магу тады палезці, каб маі білды працавалі, я палезу ў інтэрнэт, дзе будзе сказана мета для гульні, для соло-гульні. Мета, як правільна праходзіць гульню, глядзець у інтэрнэце для сінглплеернай гульні на сярэдняй складанасці, гэта для чалавека, які гуляе ў РПГшкі і ведае РПГшкі, знаёмы з імі. То бок, для мяне, насамрэч, правільная складанасць была бы тактыка адразу. Ну, тыпу, звычайна. Я не разумею, чаму я павінен лезці туды. Абсалютна. І гэта настолькі нейкая лухта, абсалютна, это ненармальна. Я не павінен лезці глядзець квесты, як я рабіў на стрыме. Я не павінен разбірацца, я не павінен хадзіць, прайсці ўсе локі і знайсці, што я ніводную локу прайсці не магу, таму што яна занадта мне складаная, а досвед я ўжо амаль высмактаў увесь, то бок у мяне рэальна яго ледзь-ледзь застаецца. Я павінен проста хадзіць і рабіць квест. Вось і ўсё. Гэта нармальная складанасць, гэта нармальная РПГ. Вось, нармальная складанасць у РПГ. Не трэба нейкіх чаканняў. Я уяўляю, калі мы ў ДНД гулялі бы з такім жа падыходам, як робіць Divinity Original Sin. Тыпу, вы прыйшлі ў лакацыю, яна занадта высокая для вас. Вы прыйшлі яшчэ ў одну лакацыю, яна занадта высокая для вас. Вы праверылі 10 лакацый, усе лакацыі для вас занадта высокія. Ідзіце, забівайце мэра вашага горада, гэта запланаваная стратэгія, каб праходзіць гэтую гульню. Вы павінны зарэзаць людзей у горадзе, альбо знайсці вось гэты квест за схаванай сцяной. Вы гэтую сцяну прапусцілі, вы не атрымалі квеста, вы не атрымалі досведа, і таму вы не можаце забіць астатнія 10 месцаў удачы. Гэта поўная жэсць. No country for low-level men. Ну, жэсць, карацей. Не, гэта ў любым выпадку. Як бы я, там, неважна, гэта трошки дзіўна. Ну, гэта ўсё роўно у мяне ў галаве не укладваецца. Ось. Калі што, я, можа, вылучыць як букчу, але ўсё нармальна. Я нават думаў сёння ў дос пагуляць. Вось. Гэта была абсолютна валідная опцыя, проста не... Мы кое-чаго забылі. Я прачытаў паведамленне, паляцелі ўжо хутчэй. Бачыце? Праблема ў тым, што мне няма чым кантраляваць гэтую ўсю хрень. Так. Барометр. Ось, дарэчы, барометр я, па-моему, узяў.
Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Что, я тут нечто протупил. Зараз, ось я там не хапаю. Не хапаю контроля, куди ми летим-то. Ось так, полетели. Ракет не керує ніякий огурок. А, ні, ну так, докладно ми огурок забули. Полетели. Пум. Я трошки неправильный порядок стада и поставил ракете. Але ладно. Подойдем. Достатково, скажем. Ай-яй-яй. Ну, в принципе, нормально. Только мы вылетим на 72. Маловато. Давайте зробимо трошки по-іншому. На зборку порядок стадії зробимо інше. Основний руховик одразу працював. Просто я його не додав правильну стадію, і він не запустився, і в выніку нам трошки дельтаве не хапіло. І апарат себе дивно поводив яшчэ за гэтага. Так, я зраблю яго на нізкіх оборотах. Саме на початку працював, але не перешкоджав моцно. Він подпалювався, не з'їв. Просто він додає яшчэ додатковий контроль, тому що він сам допомагає поворачувати. Так, это у нас сколько? Трошки додали себе. Там ракети ударились одна об одну, і хрен з ними. Малюємо гутенько собі маневр. Тому що він буде доволі низько. Так. Ось отсюдовно. Де мой апарат там згубився? Так. Идем. Судовно. Может быть, я маловато сонячних панелей еще причепил. Я ось сумніваюся, може бути, їх варто було більше зробити. Батареек зато и нормально, так что, в принципе, добро. Так, у нас до маневра 1,5 хвилини. Давайте криху час поскорим. Зараз вийдемо з атмосфери, і у нас... Ну, блін, сподіваюся, все нормально буде. Так, вийшли з атмосфери. Хвилина до маневра. Сутність маневра вийти на орбітальну, это самое, на орбиту. І потім будемо робити маневри до місяця, планувати. Так. Давай. Я зараз навіть трошки сумніваюся, ці хопить мені дельта-В. Тому що тільки на гэтым маневру мені потрібно 1200, і гэта амаль усё, што у мене є у основній ракеті. А я хотів, каб мені хапіло до місяця і на посадку. Ну ладно, поглядим. Поглядим. Може бути, гэта просто неправильно побудована ракета, якої потрібно більше дельта-В. Ми тоді будемо ще пару ступенів додадим. Оп, полетели. Давай.
Блин, неяк да халеры. Мне падаецца, прям лухта у нас атрымаецца. Гэтага не хопіць на пасадку. Так, мне падаецца, патрэбна было бы яшчэ дадаць стадыю адну. Просто нават на прыкидку такую і атрымліваецца лухта нейкая. Ну да ладно, спрабуем усё роўна. Месяц, цель. У нас ёсць вось гэта будзе нашим манёврам. Нам патрэбна выйсці, напрыклад, на адзін з ім нахіленне аднолькавае зрабіць, так? Што, чаму яно? Чаму яно? Мала, што ли? Вось, нахіленне... Што гэта? А, гэта, тыпу, гэта штука. Нешта перасоўваецца, я такі, жудасна неяк. 130, так, дельта В. Добра. Калі мы зробім, ну, гэта першае, што мы зробім, гэта першы наш манёвр, мы выраўняем нашу арбіту. Гэта памылка, па сутнасці, нашага ўзлёта пры правільным выкананні першага, ну, ўзлёта у нас была бы роўная арбіта ўжо. Гэта 130 згубленых дельта В на маі касякі. Так, праматваем час. Каб нам потым было прасцей рабіць транзіцыю за меншую колькасць. Праматваем час наперад. Так. Так, добиваем. Оп. Тут же можно ровер на Марс отправить, так? И можно по всему Марсу кататься и считывать данные. Что можно у Kerbal Space Program? Будовать те самые космичные станции, можно планетарные базы будовать, можно отправлять, ну, не планетарные, месячные, где угодно вы можете базы размещать. Эти базы будут приносить вам навуку регулярно. То бок ёсць, калі базы ўжо будаваць, яны будуць прыносіць навуку. Просто, типу, генерацыя навукі, але там патрэбныя гуркі, якія будуць там працаваць і жыць, і карацей, поўнасцю забяспечваць. То бок можна пабудаваць цэлыя калоніі, можна ровары, можна будаваць ровары для кербінаў, то бок высадзіць ровар, машынку, на якой гэтыя кербіны будуць катацца на планеце. Вось, усё гэта можна спрабаваць сесці на мясцовы засад, там, Юпітер. Это ўсё можна. Бульбу на Марсе пасадзіць. Там, тыпу, ёсць нейкая жарцік наконт гэтага, але ён, ну, напрямую, карацей, контента такога няма, але ёсць жарцік на тэму гэтага. Па-моему, у апісанні нейкага модуля. Вось. Я дакладна не скажу вам, я магу зараз хусіць, можа, я ўвогуле прыдумаў гэта. Мне падавалася, што быў. Альбо ў мяне ў модах нешта было. Вось, я зараз вам толькі ванільнае пісаў. Чаго няма ў гэтай гульні адразу. Гэта іншай зорнай сістэмы. Ну, тыпу, вы можете модамі гэта дакруціць. Рэалістычнай фізікі супер. Яна вельмі набліжана, але яна ўсё яшчэ, тыпу, на ўзроўні сімулятара такога, тыпу, даволі падрабязнага сімулятара, але аркаднага, трохі. То бок спрошчаная фізіка, без задроцкай. Але калі жадаеце, ёсць моды, якія дакручваюць. Гэта памеры планет вырастаюць, выхад на арбіту і атмасфера працуюць больш жорстка, усе ваши палёты будуць больш складаныя, і вам прыйдзецца праразлічваць усё. Але шыра нават і без гэтага тут можна задушыцца, і так нармальна. Але калі вам гэтага мала, то, ну, вы можете, конечно, модамі дакручваць. Так, вось зараз, бачыце, там можна... Так. А я магу неяк, наадварот, перад месяцам, вось так, перад месяцам, наадварот,
Перигерій 100. Вось, і ми запаволімся яшчэ. Цудоўна. Я вось такія манеўры зраблю. 800 ён у мне будзе каштаваць. Гэта амаль усе нашы дельтавыя. Ну, мы ўсё яшчэ спрабуем, але гэта можа быць недастаткова. Будзе кіравацца выдалена з зямлі, а ці рэалізавана тут пінг зямля Марсу 30 хвілін. Пінга не рэалізавана, але сістэму спадарожнікаў вам прыйдзецца будаваць. Калі вы не адключыце гэтую опцыю ў наладах, вам патрэбна рабіць спадарожнікі, якія будуць, ну, сувязь, карацей, падтрымліваць. Вам патрэбна рабіць сувязь. Кожны спадарожнік, кожная антэна — гэта кропка скоку, праз які будзе ісці кіраванне. Вы не можете кантраляваць ровар на адваротным баку месяца, калі у вас няма спадарожніка, які будзе вісець над ім дзесьці. То бок, вы літаральна будете думаць сабе лагістычна яшчэ будаваць. У мяне ёсць зараз, напрыклад, мы там адпраўлялі манёвр да Дюны. Дюна — гэта мясцовы Марс, так? І ў мяне там ёсць апарат. Гэты апарат зараз недалёка ад зямлі, так, ну, ад Кербіна. І калі я палячу на Марс, хутчэй за ўсё я згублю сувязь, таму што занадта слабыя антэны яшчэ, пакуль мае тэхналогіі да гэтага не дазваляюць. Вось, таму апарат мы хутчэй за ўсё згубім там, але манёвр ён зробіць і спрабуе праляцець міма Марса. Можа быць, слабы сігналы будзе перадаваць якія-небудзь, і пакрыху, можа быць, нават даныя, можа быць, і будуць ісці. Я, можа быць, штосьці адпраўлю, якія-небудзь навуковыя даныя, але яны будуць вельмі слабыя. Зноў жа, я лезу туды, куды звычайна, ну, на гэтым этапе я лётаў, калі я гуляў першы раз, я правёў шмат часу на планеце. На планеце таксама можна навуку генераваць, просто вы генеруеце яе там па смешнай колькасці. І вы так доўга прасядзіце, калі вы не будете рызыкаваць і лезці куды-небудзь, дзе вас не чакалі. Вось. Венера завецца... Я пагляджу, я не памятаю, у меня з головы вылетела назва. Вось, просто што я... Так. Оп, полетели. Я зараз манёвр раблю. Я гэта потом. Так. Блин, гэты модуль, гэта па сутнасці мой пасадачны модуль, у паліва, у якім было разлічана тое, што я буду выкарыстоўваць яго для пасадкі амаль усё. А не для палёта. Так, ёсць. Штосьці ёсць. Я там трохі міма трапіў. Ага, я ударуся паверхню. Добра. Падкарэктуем трохі манёвр. Ось так, это будзе... Перигерий. Оп. Сколько у меня там перигерий отрымливается? 400. Да, холеры. Гэты перигерий 194. Гэты 107. Что мне? Я неяк... Не, нахиление нормально. А что я зробил не так? 100... Ось так, 70. Ум. 26 километров. Добра. Вось гэты манёвр мы усяго на... мікраманёвр будзе. Там на 8 дельта, але мы вельмі зменім, як мы будем пролетаць мимо месяца. Зноў жа манёвры раблю, таму зараз я хутченька пагляджу. Ева, карацей, называецца тут Венера. Ив. Ну, типу, Ева. «20 секунд до маневра, и мы отправляемся удало у бок месяца». Бачите, что цікаво, я как будто удало трапить на месяц, и я зараз ад яго буду адштурхоўвацца. Типу, я буду лететь у адваротны бок. Оп.
Так. Блін, ну там щось атрымалася. А планеты ёсць, зараз мы іх паглядзім. Давайте, мне просто прям патрэбна манёвр нейкую падрыхтаваць. 42 кілометры. Я тут крыху прамахнуўся, 20 кілометраў міма, але нормально. Я просто не буду уже так міліметровачкай займацца. Планеты, давайте іх паглядзім. У нас ёсць Кербол, гэта наша сонейка. У нас ёсць Мохо, гэта Меркурый мясцовы. Ева, гэта мясцовая Венера. Кербін, якая мясцовая Зямля. Дюна, якая у нас мясцовы Марс. Далей ідзе у нас Дрэс, які я не памятаю, што ён нас рэпрэзентуе, таму што ён... Слухайте, я не памятаю, што за Дрэс. На яго высаджваўся, не высаджваўся. Чакайце-ка, Дрэс нейка новая штука, по-моему, не? Ну, адносна новая. Я просто гуляў у асноўным гульню, калі ў 17-м годзе дзесьці. Я прямо заліпаў. 17-18, а не... І гэта было ўжо амаль 10 гадоў назад. Вось. І ёсць Джул, гэта газовы гігант са сваімі месяцамі, там яшчэ набор месяцаў вакол ёсць. І Эхо, Іло, які мясцовы Плутон. То бок з газовых гігантаў тут толькі адзін. Але у яго яшчэ там некалькі месяцаў, на які можна пасаджвацца, яны свае цікавыя, таксама там ёсць што паглядзець. Так, ёсць гравітацыйныя прашчы ёсць, таксама ёсць і гравітацыйныя тормазы. Мы зараз, дарэчы, прям зараз мы карыстаемся месяцам як гравітацыйным тормозам. Ось. То бок мой... Ну, і выглядае не вельмі так, але я там подзапаволюсь. А, не, я крывавата гэтым скарыстаўся. Ну ладно, нічога. Ляцім, карацей, да месяца. З месяцам мы зараз сутыкнемся па дарозе. Аналог Цереры? Ага. Пояс астэроідаў... Астэроіды ёсць. Пояс астэроідаў як бы ёсць, але ён умоўны. То бок ён не як аб'ект. Пачакайце-ка, што? На Нэнсі? А, так, там быў момант. Так. Это на папярэднім стриме, по-моему, было. Наближаемся до месяца. Мы близко. Lucky Tower Ultimate. На Lucky Tower Ultimate отправляется за 2500 декверики. Так, я хотел сказать, что я як прашчой буду карыстацца. Тут вельмі цікава, я як бы трошки не тое атрымал. Я планаваў, што так атрымаецца, але не атрымаецца. Хаця я ў выніку як прашчу выкарыстаю месяцам, пры гэтым як дрэнную прашчу, насамрэч. Там можна, калі б я хацеў як прашчу выкарыстаць, было бы эфектыўна. Это павінен быў быць гравітацыйны тормоз. Вось, ну, не, атрымліваецца. Зараз ён мяне ўзяў і тармазіць. Так, не, ўсё атрымліваецца. Правильно. Вось он мяне зараз зачапіў, і я на арбіце, і ён спрабуе мяне запаволіць зараз. І я скарыстаюся яшчэ гэтым, каб... Колькі мне спатрэбіцца дельтавая, каб выйсці на арбіту тут. Мне спатрэбіцца 80 дельтавая на гэты манёвр. Але можна яго ўжо адразу рабіць на кальцавы манёвр, як на запаволіванне, таму што ўсё роўна не будзе ніякага... Darkest Dungeon. О, боже, там отправляется на Ференхангер отправляется 2500, и на Darkest Dungeon отправляется яшчэ 900. Дзякуй вялікі. Так, мы запаволім тут хуткасць моцна. Вось так. І гэтым манёврам мы застанемся на арбіце месяца. А чаму я не могу рухаць? Таму што паскарэнне. Так. 48 хвілін да наближэння да месяца. Цудоўна.
240 це йде на гэтую. Блін, можа быць і хопіць. Можа быць і хопіць Дельта В на пасадку. Просто яна настолькі мікра Дельта В атрымліваецца. І гэта будзе зараз такая душная хрень за невялікай колькасцю паліва. Я хацеў спецыяльна зрабіць яе для сябе. Оп. Так. Усё, мы наблизіліся. Я зараз зраблю манёвры, які паставяць мяне на арбіту месяца, па сутнасці. І мы будзем спрабаваць зрабіць пасадку на светлым баку. Nox. На Нокса проводится 100 і на I'm Not a Robot яшчэ 1000. Дякую вяліке. I'm not a robot. TTS такі, I'm not a robot. Вельмі пазітыўна. Такі, калі ласка, я не робот. Смешна. Так, падрыхтаваліся. І манёвр. Блин, маневр трошки запорол, зараз впаду под Legend of выправление. Grimrock. Нормально, подойдем. Перегелий у нас 42 будет все равно. Бачите, я не умею емоції, ну. Так, чат, ми може зараз, блін, самий момент такий. A cyny rabatty? І он такі, ну, гэта быў прям механічны. Што, ЦВ5? Дзе? На 4 месцы, ну. Ці 3000, якія могуць уляцець на рознае. Да, на хайлайты меседжаў пайшло не тое, так, не тое трохі. Я зразумеў зараз, аб чым гаворка. Civilization 5. Очень вот эта сочечка, каб цивилизация 5 не вылетела. Полетели на солнце, подкинем яшчэ пару шэпак, каб гарела ярчэй, не згасла. Ніколі. Гэта можна. Ну, типу, гэта магчыма, а на жаль, не з маімі тэхналогіямі. Праблема маіх тэхналогій у тым, што мне паліва не хопіць да сонца. Вось. Для таго, каб прызямліцца паляцець на сонца, патрэбна запаволіцца, затармазіць. А ў мяне не хапае, ну, мне будзе складана затармазіць настолькі моцна. Вось. Хаця, можа быць, ураніць рэальны апарат які. Цяпер чацвёртая. Назіраем, карацей, за спісам. Я кажу, пакуль ён, не гледзячы на тое, што ён там вельмі раскіданы, але трэба разумець, што гэта яшчэ 2 тыдні, а 2 тыдні гэта 14 дзён. То бок гэта, па сутнасці, ўсё роўна ў рамках пакуль месяца ўсё знаходзіцца. Пакуль што. Вось, назіраем, карацей, далей. Так, давайте, тады, глядзіце, мы зараз робім вось такое, мы плануем сабе тармажэнне. Можа, у той здаравенны кратер сядзем, нават, вось сюды. Давайте прыкладна так і зробім. Гэта патрэбна 25, слухайце, у нас, падаецца, хапае нават. Мы можам выканаць гэта. Гэта магчыма. Зараз пасадка, можа, атрымаецца. Трэба толькі захавацца будзе. Пачынаем высадку, карацей. Так, на гэтым моманце я захаваюся.
HL diffusion. О, блін, не атрымаецца гэты манёвр, таму што няма сувязі з зямлёю, так? Няма. Так, абсолютно адрэзана сувязь. А чаму паліва яшчэ так, электрычнага зараду хапае, мне не хапае сувязі прамой. DuckTales, the quest for gold. DuckTales ратуецца у нас, 1000 адправляецца, Half-Life Diffusion атрымлівае яшчэ 9500. Дзякуй вялікі. Вы вырашылі дабіць, каб пагроза была. Пагроза была прям літаральна ў дні апошнія. Так. Не, ну карцей я кажу, гэта яшчэ... Я назіраю, я буду назіраць за спісам, пакуль ён застаецца так, і мы прям сочым, потому что я думаю, што ў пэўны момант тут адбудзецца. Нешта адбудзецца наперадзе. Я просто не ўпэўнены, як яно будзе працаваць. О, сувязь вярнулася. Мы хоць са спазненнем, але можам манёвр выконаць. Opened. Атрымлівае колькі ў нас? 1000. Дзякуй вялікі. Хай вісіць на арбіце, адпраўляе апарат для сувязі. Такой, дарэчы, ну, ратавальная аперацыя, гэта нармальна. Глядзіце, арбіта моя, я буду на светлым баку, зараз я вылечу ззаду месяца, і на светлым баку я пачну дзесьці тут рабіць ужо... Хаця там на зніжэнне пойдзе, я дзесьці буду прытармажваць, карацей. Давайте просто промотаем час наперад. Зноў жа, блин, ні халера не бачна. Ну, типу, гэта не цікава, прям поўная цемень. Хаця павінна быць... Ну, ладно, тут, дарэчы, павінна быць даволі цёмна. Але зямля даволі шмат вакол сябе рассейвае святла, прям да халеры святла. О, сонейка выйшла над месяцам. Реально хочется моды поставить на святло, але для гэтага патрэбна ставіць яшчэ прыладу і вось гэта ўсё. Я так не замарачваўся, у меня на гэтым кампе просто ні халеры не усталявана. Я калі апошні раз гуляў, гэта было на іншым кампе. Ну, вось, з модамі канкрэтна. Так, ёсць. Глядзіце, мы вылятаем на больш светлы бок. Бачна моя арбіта, яна насамрэч арбіта выглядае так, што я просто ляснуўся аб паверхню. Але план такі, што нам усё роўно хуткасць прыйдзецца зніжаць у пэўны момант. Блин, я спадзяюся, 320 дельтавэ хопіць. Павінна хапіць, гэта даволі з запасам. Можна... Оп. Пасадачныя раскрываць адразу, сэнсу няма атрымаць. Чакаем. Насамрэч, можна просто прям чакаць. Тут нормально так яшчэ. Вышыня 43 кіламетры ад паверхняй. Можна над зямлёю 38 кіламетраў. Тут яно будзе ўлічваць тое, што гэта не самая ніжняя кропка. Тут нават гаранне якая наперадзе. Гэта вось гэты гіганцкі кратер будзе наперадзе. Бачыце, прям бачна мяжа. 26. Праблема месяца яшчэ, што ён нероўны паўсюль. Вось, і любая пасадка на яго будзе зусім нероўная, незручная. Так. Я ж не абраў сабе месца самае роўненькае, я абраў сабе нейкае месца. RTX, DLSS и NVIDIA Hairworks для волосся огурков. Ну, 12 дзён таму за гульню галасавалі, яе ўжо ратуюць. Ну, ратаванне пад пагрозай так-то ўсе гульні зараз. Ну, типу, прямо ўсе гульні знаходзяцца. Нават топ-1 знаходзіцца пад пагрозай, калі за яго давно не галасавалі. І фізікс яшчэ, І гэта самае аўдыэфекты, карацей, 3D гук, 5D кінотэатр, карацей, каб ўсё было прям кайфова. Так, глядзіце, гэта, ў прынцыпе, добрае месца для пасадкі, просто можна дачакацца, калі мы там да няроўнай той тэрыторыі дабяромся, а можна тармазіць зараз. Арбітальная хуткасць моя зараз 522, і мне падаецца, дельтавэ маёй не хопяць. Так. 540.
Ну, карацей, ні для того ні просто фізично не хопить. Я подзаніжаю зараз свою хуткость. Зараз ідемо на посадку, по сутності. Я покину 150 дельта-В яшчэ для посадки. Блін, не хопить гэтага, не хопить. Це бессенсовно. Так. Донат, докладно, так. Калі я на гульне хоць колькі, яна... Хоць колькі. Там самая мінімальная, нават колькі можна закінуць, яна ўжо просто не влетае са спіса, ўсё. Адзінае, што гэта, ну, да першай перамогі, то калі за яе наступны раз, типу, цикл пачнецца, галасаванне за яе, то яна зноў пад пагрозай. Таму што ўлічваецца толькі апошняя, як бы, як оно называецца, типу, цикл. Скажем так, не цикл, а... Ну, карацей, галасаванне яе, типу, вось такое. Пам-пам-пам. Блин, мне не падабаецца там тэрыторыя і хуткасць у нас занадта высокая. Мы не сядем, чат. Мы не сядем, нам не хопіць дельта-В. Нам бы дельта-В із запасом, з нашим апаратом-то. Цікаво, мені антенна буде накірована, блін, униз. Але, ну, гульні пофіг трошки. Так що пофіг. Блін. Там і ми яшчэ ляцім у нейкую лухту прям самую. Там жесть нейкая. Давайте яшчэ тормознем. Усё. Скончылася паліва просто. Усё. Гэта конец паліва. Чат. Мы ляцім, хуткасць 263 метра ў секунду. Гэта капзда. Мы зараз назіраем, як разбіцца гэты апарат. Трэба перапачынаць поўнасцю ўсю місію. Таму што не разлічылі колькасць дельта-В. Былі падазрэнні? Пасадзім трошки крыва, да яна з размаху зараз 270 метраў у секунду. Хуткасць. Зараз мы гэта літасфернае тармажэнне будзе. Не, гэта насамрэч супер хутка, просто памеры месяца яны трошки падманваюць. Насамрэч гэтыя ўсе аб'екты, яны супер, мы рухаемся прям на гіганцкай хуткасці. Яшчэ б нейкую месца сабе знайшоў. З размаху. Дэш. Дрон выжыў, дрон выжыў. Усё разламалася, але дрон унутры выжыў. Яны яшчэ падскочыць. Ну, літасфернае тармажэнне. Давайте яшчэ. Я не магу паскорыць нават. Каб пабачыць, як он туды размажацца далей. І... Это ўсё яшчэ занадта хутка. Тыпу, чаканая хуткасць прызямлення 10, тыпу, 4-5 метраў у секунду. Каб мякка. Оп, не, там здесь штосьці выбухнуло. Здесь яшчэ быў кавалак ракеты. Ну, гэта дрон, і гэта якраз-кі мазгі ўсёй аперацыі. У яго яшчэ, калі што, я кантраляваць не магу. Тыпу, у яго ёсць свой унутраны гіраскоп, які дазваляе яму трошки круціцца. Пам. Пуф. Усё, прылецелі. Ладно. На зборку. Добрые навіны, мы хутка сядзем. Дрэнныя навіны, пасадка будзе жорсткай. Ну, я думаю, тут дастаткова ўсё просто вырашаецца. Мы адчапляем вось гэту частку. Мы падчапляем яшчэ адзін паліўны кантэйнер просто. Насамрэч не супер вялікага памеру, вось такого сярэдненькага. І яму дадаем рухавік таксама лёгкі. Тут далей зчаплення. Вось так. Оп. І назад усю гэтую ракету падчапляем.
Я вось гэта дадам для старта, просто каб мне было спакайней. Ну, я мне ўсё даволі высокая. Просто патрэбна зачапіцца за самы пачатак ракеты, вось так, каб яно не занадта высокого стартавала. Хаця і чаму бы не? О, бяспечна ходзіць там. Навуковец. Так, готово. Перарабілі. Гэта штука павінна сесці. Все нормально. Выбухи равно паліва. Дык ты не можаш у ракеты выкарыстаць усё 100% паліва. Гэта фізічна немагчыма. Яны нават у гэтай гульне ўлічваецца, што ў цябе ў ракеце, у баке, калі які ты адстрэльваеш, застаецца трохі паліва. Ты не можаш выкарыстаць поўнасцю увесь бак. Нейкі адсотак застаецца заўсёды. Даволі сур'ёзна, дарэчы. Апарат МКЗ-У здзейсніў жорсткую зразумеў, Марк 3У здзейсніў жорсткую пасадку ў раёне мора дажджоў. Таксама адбыліся хлапок і невялічкае задымленне. Ну так. О. Нічога. А я там, падаецца, дрэнна прычапіў штосьці. Штосьці мне падказвае, што я штосьці дрэнна прычапіў. Так, ладно. Так, очень... ну правильно, я просто поставил... Не, почекайте-ка, я... На флеер отправляется 100. Дякую, Лики. В чем проблема? Он подшапленный. Так. А в чем проблема-то? Я отшапляю. Зразумел. Тут отшапление. Гэтыя штуки, тут неправильный парадак карацей, все гэта актывацыі. На The Lost Vikings отправляется 100, дякую вялікі. Так, сэкономілі на болтах. Ну, яна самая эканомная. Эканомія павінна быць эканомнай. Fantastic Dizzy. На Fantastic Dizzy отправляется 100, дякую вялікі. Так. Гэта у нас ідзе як наступная стадыя. Вось так. Стадыя нормальная, гэта стадыя нам тады не спатрэбіцца. Goblins 2. І на гоблінцаў 2 отправляется 100, дякую вялікі. Ну что, проверяем? О, бачите, все стабильно. Cannon fodder. На Cannon fodder отправляется яшчэ 100, дякую вялікі. Так, гэта, падаецца, таксама хопіць, каб выкнуць нас на арбіту. Магчыма. Толькі у нас вышыня 47, так? Трошки перагрэў. Пайшоў. Так, нас вымкнуло на 100. Нормально. Усё добра. Зараз мы стабільную арбіту атрымаем, і я пайду паснедаю. Оп. Все, это добра. Файненька, 1300 яшчэ на гэты манёвр, але у нас есть дадатковы яшчэ гэты. У нас есть яшчэ дадаткова паліўны бак адзін на 2000 дельтавэ, і гэтага нам павінна хапіць з запасам, чат. Калі гэтага не хопіць, я нахрен не ведаю, што я павінен рабіць. Black Myth, Wukong. На Black Myth Wukong отправляется 2500. 3000 нават. Велина до маневра. Black Myth, Wukong. Блин, я всю опцию 5000 не додал. Зараз узгадал.
Угу. Так. О, блін, не нормально, все, нормальний маневр. Маневр просто доволі шмат потребує. Паліва. На Banquet for Fools отправиться. Banquet for Fools. Ёсть. Маневр пошел. Это выведено полностью все на орбитальной хуткости додасть. Территории. І гэта павінна быць зараз. Мы ўсё яшчэ нават не на арбіце, каб вы разумелі. Колькі у нас застанецца яшчэ. Па ідэе, это павінна было дадаць нам прям запаса. Просто зараз у меня ўжо з'яўляюцца крыху сумневы. Нормально. Добра, мы на арбіце, віншую. Я антенку раскладу. Чудово. И у нас яшчэ застаецца запас паліва на 2300 дельтаве. Нам ўсё яшчэ спатрэбіцца зрабіць пару манеўраў, але гэта 2400, так, поўная. Але гэтага павінна хапіць. У папярэдні раз у нас нешта 1000 і была ўвогуле, там 1500. Elden Ring. Вось гэтага нам павінна хапіць. На Elden Ring адпраўляецца 200, дзякуй вялікі. Глядзіце, зараз невялічкі перапынак. Я паснедаю вас, ну, я гульню вырваць не буду. Павісім тут на арбіце, паглядзім на то, як міма пролятае Кербін. Вось, і потым будзем будаваць маршрут да месца. Смачна ісці. Смачна ісці. Дзякуй вялікі, Вячеславіч. Добренька. Зараз вярнуся, хутка буду. Grim Fandango. Siberia. Opened. Modern Square.
spore. Exclamation mark. XCOM 2. Cyberpunk 2077. Bias Platni text to speech. Genshin Impact. Platny tekst to speech. Neighbors from Hell. Я сочу за вами, чат. Я сочу за вами. The Curse of Monkey Island. Max Payne. Jąsać Tsanami. Oxygen not included.
Beyond good and evil. Less Pain 2. The Chill of Less Pain. Вы рэальна вырашылі зрабіць так, каб мне прыйшлося дадаваць у гэты спіс на низ, дадаваць колькасць хвілін да таго, калі галасавалі апошні раз за гульню. Ralef Prides, Paradak Naviads. Ралев Прайдс, парадак навяецца, так што разумееце, так? Карацей, пакуль тое, што адбываецца, як бы рабіце як жадаеце, так? Ну, типу, галасуйце, ратуйце тое, што лічыце. Я просто назіраю за гэтым, і калі мне пачне прям не падабацца нешта, я ведаю, што у эксперыменту можа быць нейкія там не самыя ўдалыя результаты, але трэба яго правесці. Трэба паглядзець. Мне ўсё больш падабаецца ідэя з ратаваннем за 1000. Я думаю, што яшчэ падумаю над гэтым. Дадайся Рэліф Прайдс, так. Калі у чалавека адна гульня, яна абароненая ад вылету, ну, калі лік пойдзе на дзень ці два. Да, можа быць, абмежаванні, правілы нейкія яшчэ, яны будуць дадавацца, але пакуль назіраем. Ну, типу, пакуль я жадаю паглядзець, што будзе, калі будзе прям сціснута, ну, типу, да якой мяжы гэта можна сціснуць. Вось, пакуль усе варыянты вы можете іх накідваць прапановыя, але пакуль сэнс у тым, каб паназіраць. Вось, таму што мае чаканні я ўжо апісаў, мае чаканне, што будзе тыпу прям вельмі у пэўны момант, тое, што вы закідваеце нават па 100 і ратуеце іх. Гэта прывядзе да таго, што мы праб'ем з гэтымі зменамі, з таго, што будуць вылетаць гульні, некаторыя будуць мець шмат яшчэ пунктаў, гэтыя пункты будуць перасоўвацца яшчэ далей у спіс, а спіс будзе вельмі ператасоўвацца. Ёсць высокая верагоднасць, прям гіганцкая верагоднасць, дакладна неверагоднасць, гэта так хутчэй за ўсё і адбудзецца, тое, што мы праб'ем планку ў 100 000 у гульні пераможца, гэта ў нас яшчэ такога не было. Але гэта хутчэй за ўсё адбудзецца. Вось, я прям вельмі думаю, што так яно і будзе. Hollywood Animal. На Hollywood Animal яшчэ адпраўляецца, так, 100, дзякую вялікі. Вось, і яно будзе... Карацей, мы праб'ем 10 планку ў 100, я думаю, 1000. І пасля гэтага будзем, ну, пасля гэтага можа адбывацца трошкі, тыпу, адсутна, як гэта, інфляцыя, карацей, пойдзе у адваротны бок, то бок. Мой план у тым, каб выратавалось тое, што жадаецца вельмі выратавацца, так? А штосьці дакладна знікне і перанясуцца пункты на штосьці вышэй. І такім чынам альбо у вас пункты скончацца. Вылет толькі ў чацвер-пятніцу, так. Вылет толькі адбываецца падчас, калі мы абіраем нейкую гульню на галасаванне. То бок, калі я зраблю марафон, напрыклад, так, то марафон значыць яшчэ і гульні і вылятаюць. Вось, кожны раз, ну, то бок, зараз пакуль чацвер-пятніца, так? Але, ну, гэта моманты, калі у нас ідзе галасаванне, то галасаванне адсутнічае ў панядзелак, аўторак і сераду, яно ёсць толькі ў чацвер-пятніцу. І ў гэтыя дні ў нас адбываецца вылет.
Просто калі нехта фізічна не здолеў прыйсці на стрым раз ці два. Я разумею, Пурбай, гэта нармальны канцёрн. Давай гэта я ведаю пра гэтую праблему. Ну тыпу гэта першае, што мне прыйшло ў галаву, калі была, ну, рабіўся вылет, так? Гэта праблема, але пакуль назіраю, просто назіраю. Ці будзе рулетка на наступным тыдню? Слухай, гэта я таксама не ведаю. Я жадаю, шчыра, я прям жадаю яшчэ пагуляць у DOS. Тыпу, я жадаю яшчэ адзін стрым зладзіць па DOS. Я жадаю у DOS пераадолець свой новы блок. Калі дагэтуль псіхалагічны блок быў мільён разоў пройдзены пачатак, то зараз псіхалагічны блок гэта, ну, трошкі лухтаненька з квестамі. Я жадаю разблочыць сябе і пакласці, ну, і калі перапынак рабіць у DOS, то пасля гэтага. Таму што, ну, гэта просто, ну, лухтаненька атрымаецца. Вось, мне цікавы сюжэты ў DOS 2, але праблема ў тым, што я атрымліваю іх па кавалках, па маленькіх. І ні халеры працяг гісторыі, я як бы не атрымліваю працяга гісторыю, мне няма гісторыі ў DOS 2. Вось такая вось нейкая хрень, а мне яшчэ і замінае тое, што мне патрэбна кудысьці хадзіць, спецыяльна пераключацца паміж рознымі лакацыямі, не скончваць гісторыю да канца. Вось гэта. Таму я думаю, у панядзелак у нас яшчэ будзе DOS 2. Я жадаю паспрабаваць прабіць, ну, прыбраць квесты, якія там даўно не закрытыя. Рэальна проста пасядзець з вікі, пазакрываць квесты, якія можна закрыць вось зараз жа. Вось, без неабходнасці кудысьці з кімсьці ваяваць. Пазакрываць вось гэта, таму што, ну, разблочыць для сябе гульню, блин, таму што гульня заблакіравана, па сутнасці. І схадзіць, паспрабаваць бойкі, пару боек якіх-небудзь, якія самыя простыя ёсць. Гэта, напрыклад, я, можа быць, зараз сезоны магу перамагчы ў эльфаў. Я магу перамагчы гэтых самых, якіх, у крыпце, блин, у Black Pits, які на 13 ўзровень лакацыя, перамагчы боца канчатковага. Твіч адукацыйны сёння на стріме размаўляем пра астрафізіку і пра эканоміку. Ну, бо я дэматываваны галасаваць на нешта. Я думаю, абарона будзе, тыпу, для калі за гульню ніхто не галасаваў, але гэта абарона літаральна, ну, тыпу, 2-3 стрымы, ну, то бок. Я хаця, ну, блин, чалавек можа захварэць. Вось там можа быць, просто можа быць абарона будзе тыдзень, напрыклад, вось такое. Тыдзень, як бы, нармальны, такі, прям, можа, сама нізка, пакуль абароны ніякай няма, так? І зараз я ўсё пад пагрозай, але я жадаю паназіраць. Ось, але я казаў у пачатку гэтага, што дадаткова яшчэ правілы нейкія будуць. Правілы будуць, штосьці будзе дадавацца, просто трэба, я жадаю зразумець, як бы у такім стане яно, якія праблемы мае. Зараз рыхтуемся і зробім манёўр, які выраўняе нас з месяцам. І пасля гэтага мы зробім, будзем шукаць, дзе наш трансфер да месяца будзе адбывацца. Так. Хвіліна да манёўра. Eternal Pit таксама як Ведьмарка лейт контент. Окей, то бок я па сутнасці зрабіў правільна, што я пайшоў да яе, так? Просто яна 14 ўзровень, яна тэхнічна, ну ты сама казала ў папярэдні раз, што яна простая. Ну тыпу, нічога складанага з ёй няма, яе можна лёгка забіць. Па маёй матэматыцы, ну, яна фізічна, там 6 сабачак у яе гэта, і яна яшчэ. І за адзін ход адна сабачка прызваная забівае аднаго персонажа. Просто за один ход. Яна стаіць каля персонажа, яна пачынае атакаваць персонажа, на яго забівае. Канец. Ось. Кідайце грошы ў райфа. Гэта таксама, дарэчы, выхад. Гэта прям жалезная абарона. Ну, то бок, нават $1, які на кофе, ён поўнасцю ратуе гульню. Назаўсёды, типу, ну, не назаўсёды, да, пасля перамогі яна. О, блин, я промахнуўся. Пасля перамогі яна, ну, зноў, як бы, цикл паўтараецца, але калі там так-то прасоўваецца. Я назіраю, ну, типу, я назіраю за спісам, я сам не ведаю до конца, як яно будзе, і просто мне падаецца рано пакуль рабіць вынікі нейкія.
Я збираю фідбек, ось, по сутності, і назираю, як воно буде відбуватися далі. Бо там, звичайно, закинуты гульні, але ми вже вельмі побач з тим, за што сапраўды галасуюць. І вось у мяне зараз наконт таго, што за што сапраўды галасуюць. Шмат якія з гульні, якія зараз актыўна галасуюцца, якія ратуюцца, за гэтыя гульні дагэтуль не галасавалі па паўгады. Так? Ну, то бок, яны былі выратаваны некалькі разоў. І разумею, гэта з-за таго, што змянілася сістэма, і ў мяне ёсць паразуменне. Проста у мяне ўзнікае пытанне, а якія з іх рэальна, вось, ну, тыпу, калі абіраць, то ці, ну, якая больш у чалавека ў прыярытэце, напрыклад. Што з гэтага рэальна закінута, а што з гэтага зараз закідваецца, таму што чалавек не жадае проста губляць, ну, свае, тыпу, ну, як ён іх не згубіць, яму на іншую гульню перанесецца. Але калі у чалавека некалькі гульень, то які момант і будзе, тыпу, яго, тыпу, выбар, напрыклад, нейкай пэўнай гульні. Так, давайте-ка вось, это мне патрэбна яшчэ паскорыцца, каб бліжэй быць. Пробую зловить некий момент, где я буду на низкой орбите. Ось, 11 километров орбита. А давайте попробуем. Так. А можно неяк, мне такое адчуванне, что я неяк быццам бы себе паскараю ўсё роўна. 104 атрымліваецца, нешта не тое. Просто ведаць бы сваю хуткасць у момант, калі я там буду. Вось гэта будзе прашча атрымлівацца, а гэта ўжо тармажэнне. Вось оно тармажэнне. 23 километра. Давайте вось яго паспрабуем. 2 хвіліны да манёўра, нават паскарацца не буду, зараз просто чат на гэта самае наганю. Так. Пытается, ты переработал. Нет, ты мне как раз таки казала на крипту гэтую, что, типу, ну, ты легко перемогла без проблемаў, і, типу, першы раз, калі я змагаўся, ты такая, типу, а чаму, в чым праблема там? Там, типу, да, гэтая штука была больш складаная. Ось. В принципе, за тыдзень нелегальна капітайся, каб самастойна ўвесь спіс ператасаваць. Угу. Лепей до конца акта ісці да яе, яна ж опцыянальная нават. А, окей, ну можа быць. У любом выпадку сезоны, я думаю, мне падаецца, самая простая штука, гэта вось той лагер бандытаў, про які ты казала, і сезоны. Гэта будуць самыя простыя бойкі. Ось, усё астатняе неяк складанае. Ваўкалакалак яшчэ пад пытаннем з 14 узроўнем, мне просто падаецца, 14 узроўень мне не так шмат дае, ну, каб штосьці рабіць з гэтым. Я, дарэчы, купіла вельмі смачны кавун, калі не знікнуць з крамы до суботы, на гульню так там прынесу. Цудоўна, дзякую вялікі. Не знікне з крамы. Дзякую, телефон. Ну, я зразумеў. Так, добра, глядзіце, зараз будзе манёвр на 800 дельта-В, і у нас яшчэ застанецца 1200. Мы зможам затармазіць каля месяца нам з запасам. Значна лепей, чым папярэдні раз. Вось. Карацей так. Што я? А, ну, карацей, я думаю, што панядзелак будзе DOS 2 яшчэ. Вось. Я сёння хацеў правесці DOS 2, я просто быў неупэўнены, тыпу, як я пасля таго, як мне дрэнна учора было, як я себе буду адчуваць, і я сумняваўся ў сваіх сілах. Ну, вось, але мне нормально абсалютна, і я таму абраў штосьці лайтовае такое. Кавун. Ну, кавуны кайфовыя тут ёсць. Так, давай, Рудненько, давай. Мы зараз выйдем на
блізкую арбіту, бачите, вона починає опускатися. Моя орбіта блакитненьким адзначена, і зараз яна, бачите, змяняецца. Это з-за майго манёвру, але пакуль ідзе яна павольна. Просто потым яна экспаненцыяльна пачне паскарацца, і гэта я амаль ужо скончыў манёвр, каб вы разумелі зараз. Зараз я пачну павольней рабіць, каб ж дакладна яго зрабіць. Апошнія 100 метраў у секунду. Так, давайте павольненько яго. Добіваем павольненько. Супер павольненько. Ледь рухаемся. — 0,2 метра ў секунду розніца. Все нормально, 15 кіламетраў над паверхняй месяца будзе, мусіцца. Можна паспрабаваць. Я пра той лагер бандытаў казаў. Карацей, мне падаецца, просто самыя простыя бойкі будуць канкрэтна там, але яна супер далёка. Я не разумею, чаму яна там далёка так размешчана, калі гэта павінна быць моя наступная лакацыя. У мяне туды квест адзін, ну тыпу, адзін ёсць, і то не зусім туды. Вось, і я думаю, сезоны выканаць паспрабаваць. Сезоны павінны быць таксама плюс-мінус яны робяцца, але паскладаней, чым бандыты будуць. Ось. Гэта самае, наконт ратавання гульняў давайце назіраць. Ну, тыпу, працягвайце ратаваць тое, што вам цікава, рэальна прям цікава. І што вы не ждалі бы, каб яно вылятала са спісу, і мы проста, можа, паназіраем. А за апошнім часам адна лухта прадаецца, ці нясмачная, ці проста недаспелая. Я ўжо і забыўся, якія яны смачныя на смак. Угу. Ну, ёсць такая справа з імі. Ось, ну, як бы, блин, у Польшчы просто доступ да рынка такі шырокі, і тут усё што заўгодна можна знайсці. Конечно, штосьці можа быць дарагаватым, ну, там асабліва ў Варшаве. Вось, але ўсё што заўгодна знойдзеш. Так, а мы варпімся да самага моманту, таму што нам далёка нам ляцець туды яшчэ да мусіцца яшчэ некалькі гадзін. Нормально так. Ось. 3 гадзіны. Оп. 4 гадзіны. І мы ўваходзім у арбіту мусіцца. Зараз будзе пераход. Ось тут у нас блакітненькая наша лінія скончваецца, і потым пераходзіць на мусіц. Але, глядзіце, бачыце, у нас там пятля такая дзіўная атрымліваецца, але гэтая пятля будзе мець больш сэнсу, калі я траплю у... Гэта адносна зараз бягучай маёй кропкі адліку, то бок ад маёй кропкі... Мая кропка адліку зараз гэта Кербін, так? І адносна Кербіна я буду рухацца вось так, як тут паказана, то бок зраблю вось такое і палячу туды далей. Але адносна мусіцца я буду мець, гэта будзе мець больш сэнсу. Зараз я пераходжу. Оп, пераход. Хоп, бачыце? Это насамрэч ён мяне цягне назад зараз. Ось такая штука адбываецца. І я тут дадам манёвр, які замацуе мяне на арбіце мусіцца. Давай. Колькі ў мне абыдзецца? У 100 ўсяго 200, несур'ёзна, карацей. Я лічу на тое, што манёвр даволі сур'ёзныя, але гэта ўсяго 200. У мяне з запасам будзе, прям будзе. Цудоўна, нам нашага паліва нам хопіць прям. Спакойна пасадку, і хутчэй за ўсё буду адстрэльваць рухавік раней, чым ён скончыцца, проста таму, што ў мяне занадта яго будзе. Так. Я змяню, каб бачыць, колькі мы над паверхняй месяца знаходзімся, таму што потым, ну, зараз 2 мільёна там кіламетраў. Абсалютна пофіг. Але калі мы наблізімся, там будуць дэталі важны. О, я ж зноў манёвр, можа быць, не змагу зрабіць, таму што я на адваротным боку месяца буду. Так, магчыма, так, зноў та ж самая праблема будзе. Ну ладно, нічога. Мы будзем спрабаваць, што зробім. Што зможам, то зробім. Паліва з запасам. Зараз мы сувязь згубім з дронам. Оп, мінус. Усё, мы на адваротным баку. На цёмным баку, і мы не кантралюем дрон абсалютна. Адзіная надзея, гэта тое, што мы... нормально, мы якраз... не, мы прапусцім. Мы крыху прапусцім. Я паспрабую манёвр выканаць, як атрымаецца, але мы міма трапілі ўжо.
Таму што мы па сутнасці на адваротным баку у цемры поўнай. І мне патрэбна атрымаць звязацца зноў з зямлёю. Яны ў траўні падазроныя, ну блин, яно ж еўразвяз, яно можа вырошчвацца дзе заўгодна і дастаўляцца. Так, давайте на паверхні вады лепей, а то нешта збівае зараз. Так, мы опускаемся і хутка мы будем пачынаць, мы пройдзем перыцэнтр. Вось. Блин. Мы зараз на сонечны бок вылецем месяца, але ўсё яшчэ не маем сувязі з зямлёю, нам не хапае спутнікаў. $15 злотых было на 1/4 кована. Ну так дорого, дорогие. Ну зноў жа, можа з-за таго, што якраз такі травень зараз кошты могуць быць на іх шалёныя трохі. Сувязі ўсё яшчэ няма. Мы ляцім, але нічога не можам зрабіць. Давайте матаем яшчэ наперад. О, вернулася сувязь. Все, можем маневр рабіць. Мы трошки спазніліся з маневром. Але нормально, падыдзе. У любом выпадку промахнуліся за маневром гэтым. Потому что пазней просто літаральна. Але нам падыдзе такое. Так, тут переели 8 километров. Блин, я жадаю сесці на гэтым самым, на бачным баку. Як бы мне так это зрабіць? Давайте гэты маневр мы адменім. Вось тут з гэтага боку сувязь будзе, і мы пачнем тармазіць. У нас з запасамі яшчэ 1100. У папярэдні раз у нас было 200-300. А нам патрэбна насамрэч для пасадкі зараз 570. Мы можем нават, может быть, зараз прям пачаць тармазіць. Слухайте, мы прям зараз можем. Реально, давайте зараз захаваюся. Мы можем прям зараз пачаць пасадку. Просто на як пашчасціць. Я думаю, что не сезон. Не, ну типу, просто магчыма, але і можа быць вельмі смачна, просто что так, яно будзе драговат. Вось. Добра, пачынаем наше тармажэнне. Это наша посадка, по сутнасці. Я зараз гэтую стадыю, адстраліў. Няхай яна ідзе нахрен ад нас. І мы сядзем на больш светлым баку, вось прыкладна ў той кропцы. Цудоўна, не-не-не, ўсё нормально ідзе, прям цудоўна. Раскрываем ноги наши. І рыхтуемся да пасадкі. У нас 1000... Блин, мы, ведаеце, мы нават можем пасадзіць яго і узляцець, і нават, можа быць, куды-нибудь яшчэ паляцець. У нас настолькі шмат паліва. Ну, вось, як мінімум можем мы маглі бы нават паспрабаваць прызямліць гэта ўсё з ведамі на зямлю, назад, на Кербін, але праблемка ёсць. У нас, вось, дарэчы, адна запчастка наша леціць. Прыгожанька там, на соненькі. Вось, мы маглі бы нават пасадзіць на Кербін гэты апарат, паспрабаваць бы, калі б у нас парашуты былі. Але, на жаль, няма. На адваротную дарогу я не разлічваў увогуле. Это ў адзін бок было. Выключна навуку падабраць. Так, далей. Зараз мяне не хвалюе трошки вышыня. Ну мы зараз наадварот падымаемся па арбіце. Зараз матаем. Так, это мы зараз узлятаем, але зараз падзенне пачнецца. До центра месяца даляцім, мне падаецца, хуткасці не хопіць. Там выявілі, што Steam контроллер Криквергейма выдае, калі яго кінуць на ложак. Ён не заўсёды, што смешнае самае ў гэтым, ён не заўсёды гэта робіць. Я літаральна перад пачаткам стрыма гэта, калі пісаў пост у Твиттері, я побачыў. Это просто чмурэнна. Steam контроллер просто мега. Ну это прям крутая хрень. Так. Добре, пачынаем пакрыху падаць на мусяц.
Змяняю, каб бачыць канкрэтна да паверхні зямлі. Так, арбітальная хуткасць 400, яна 450 расце, гэта нармальна. 17 кіламетраў, 10 бліжэй да гэтага самага мы 10 на 5 кіламетрах, я думаю, мы можам пачаць тармажэнне. Потому што у нас запас паліва просто прям лёгка дазволіць. Ведаеце, я зараз пачну, таму што нешта мне не падабаецца той пагорак наперадзе. Мы зараз прям стопнемся ў часе. Гэта не вельмі неэфектыўна ў сэнсе паліва, але я жадаю упасці ўніз зараз просто. Дзе я стаю? Роўная паверхня плюс-мінус. Я зараз літаральна павінен буду прызямліцца вось там. Плюс-мінус роўная паверхня. Плюс-мінус, гэта яна адсюль падаецца плюс-мінус роўная. Калі мы будзем садзіцца, там будзе жыць просто. Так, ну, блин, у нас настолько шмат запаса. Давайте разгонимся трошки, дадим падать. 5 километров до поверхни месяца. 90 метров в секунду, мы поскораемся. Просто уявіце, хтосьці, ну є ж тыя, хто псіхуюць і кідаюцца геймпадамі, так? Просто, ну, мне гэта не заўсёды... Не, я псіхую таксама і, можа, ну, раней прям, можа, актыўна у мяне геймпады ляталі, але яны былі танныя. Ось, зараз мне ніводны геймпад кідаць, ну, не хочацца, толькі калі ўжо зусім нервы здаюць. Это вельмі не часто адбываецца. 2000 метров. 1500. Мы паскараемся, давайте торможение. Яшчэ. Оп. Блин, я реально мало спыніўся ў паветры. У паветры ў сэнсе у прасторы. Так. Садимся нормально. 20. У меня яшчэ 478 паліва. Это реально, калі ўдалы момант абраць, можна просто адразу на зямлю прызямліцца з таким. Што за баги там? Туркі. Вы чаго? 500 метров. 300 метров. Метров я нават занадто трошки тормознув. Що там текстурка усё колбасится? Не было такого раней. Мякенько саджаем. 20 метров. Оп. Примунение отбывается. Боже, к нам вы меня напужали. Становися. Усё. Стоить. Мы на поверхне. Это не учебная тревога. Мы на поверхне. Мы на поверхне мусяться. Так. Вітаю, дяда Максима, вітаю рейдеров, вітанчики усім. Мы только что примунилися, примусятилися, я не помню, как это сказать. Так. На ложек не страшно, не было бы страшно, не кричал бы. Так, лепей гладить каточка. Лепей гладить каточка, так. Але каточки так само могут бесить, так что усё может бесить. Так, у меня есть один запальчивый сябр, ён мне контроллером разбил себе годинник на руце, а потом ездил накладывать швы. Боже, вось это уже нечто перебор. Трэба набывать два геймпада, танны для гульні. Так, толькі які сэнс, калі у тебе танны не крычыць крыкам Вільгельма, а? Навошта яно? І каб пазлавацца, такі хутка выкідваеш адзін, хапаеш другі і шпурляеш яго ў сцяну. Шпурляеш яго ў сцяну, але які сэнс, калі ў яго няма крыка Вільгельма? Типу,
продзяўбаная магчымасць. Так, мы на паверхні, трэба збіраць навуковыя даныя. А то што мы тут сядзім? Ведаеце, што я баюся? Што калі зайдзе сонейка, у мяне баланс згубіцца, таму што зараз гіраскоп дапамагае ўтрымліваць эту пазіцыю. А там, можа быць, скончыцца электраэнергія, і ўсё. 33 навукі за гэта. За барометр. За тое, што каб даведацца, што на месяцы ні халеры няма. Тэмпература. Так. Дасылаем. Ёсць, колькі у нас там засталося электрычнасці? Трэба накапіць электрычнасці. Я просто баюся выключаць гэта наш. Як ён? Божух наш. Як же ж слово-то называецца? Гіраскоп? Падаецца нормально. Выглядзіце нормально ўсё. Нічога не кранаем, даем зарадзіцца тады у нашай батарэйцы, таму што мы зараз батарэйкі трошки падзгубілі. На жаль, не раскладваюцца на сонечныя панелі, таму святла колькі ёсць. Сядзім на батарэйку накапліваем. І потым мы док яшчэ гэта раскрыем. Блін, я забыў вадкасць узяць з сабою ў падарожжа. Вось же я дурны. Ну ладно, хаця бы колькі будзе. Блін, я, конечно, косякнул. Яшчэ адзін аб'ект забылі. Там патрэбна 2 каточки, калі адзін бесіць, гладзіш другога. Вось оно што, вось чаму у нас 2 кота. Так, давайте, можем хопіць. 49 навукі за гэта, цудоўна. Блин, можна было бы, конечно, доставить яго, і то я бы атрымаў 100, але не атрымаецца. Хопіць у мяне. Электрычнасці вось ледзь-ледзь хапіла на тое, каб адправіць. Усё. Навукі колькі у нас? У нас навукі 190, гэта хопіць на 2 тэхналогіі нават. Я віншую нас. І мы яшчэ і высадзіліся, гэта як майлстоун лічыцца, і мы ўзнагароду за гэта атрымалі. І квест выканалі. Цудоўна, мы і грошы зарабілі, файна. Так. Цудоўна. Тады мы бяром. Я віншую. Пры муненні, пры высадка на мусяц у нас адбылася цудоўна. Мы сабралі даныя. Калі б я не забыўся яшчэ адзін апарат падключыць тут навуковую хрэньку, то я бы атрымаў бы яшчэ больш навукі, але ну атрымаў, што атрымаў. 2 тэхналогіі у нас у кішэньцы ёсць. Вось. Блін, і гэта зноў жа на Аполлон 11 мне патрэбна яшчэ там 3 тэхналогіі. О, тут і рэштка вярнуць. Ну яшчэ. Чаму вы не забраліся аўтаматычна? Так. Пум-пум-пум. Навука наша. Што мне прям вельмі неабходна? Гэта вось гэта. Таму што гэта адключэнне здаравенных ракет, так? Цяжкіх. Ёсць. Кіраванне ў палёце. Гэта гіраскопы. Для рэндэву, для таго, каб падключаць 2 апарата, мне спатрэбяцца невялічкія гэтыя самыя рухавічкі, якія дазволяць мне кантраляваць апарат у космосе. Манеўровыя. Якіх у мяне дагэтуль не было увогуле. І гэта прям абсолютна неабходная штука. Але калі ў мяне ёсць дзесьці навуковае нешта, можа быць. Space Exploration. Гэта вось грузы можна. Ремонтныя наборы, сховішчы. Эксперыментальная кантрольная станцыя. Гэта добра, роверныя штукі ёсць. Працоўныя лямпы, стэнды. Гэта ўсё добра, але яно дзесьці на месяцы было б круто, калі б я станцыю паставіў. Так, давайте-ка тады для прызямлення. Не прызямлення, а што я глядзеў якраз? Вось, кіраванне. Каб можна было арбітальную станцыю будаваць, пачаць. Так. І ўсё, астатняе. Камандныя модулі ёсць на вялікую колькасць, на 3 кербіна, гэта кербала. Так, цудоўненька. Шмат навукі ў нас. Што у нас яшчэ па часу? У нас ёсць часу яшчэ гадзінка, так? Мы нармальную нейкую місію не выканаем.
Мне есть думка на что-нибудь іншае зараз переключиться з Kerbal Space Program, тому что мы не паспеем нормальную адэкватную місію, мы накапілі грошай, гэта цудоўна. Мы блізкі да таго, каб... Мы можам нават сабе палепшыць што-небудзь. Так, гэта полностью проапгрейджана, гэта яшчэ можна апгрейдзіць, але у меня грошай не хапае. Так, контрольны цэнтр, по-моему. На яго таксама грошай не хапае. Маневровый тул. Mission Control. Это не тое. Комплекс астронавтов. Вось, можна выходзіць за... Давайте за 75 тысяч набудзем сабе палепшаны комплекс астронаўтаў, каб можна было потым рабіць гэта самае, каб яны маглі ў космос выходзіць. Это дадатковыя пункты навукі. Насамрэч яшчэ. Hollywood Animal. На Hollywood Animal адпраўляецца колькі? 100, дзякую вялікі. Адміністрацыйны будынак такое зараз. Добра. Мне падаецца ок. Ок. Блин, чтобы... Давайте, може... Блин, я ожидаю реально, потому что есть яшчэ 40-50 хвілін, а у нас няма чаго... Это самое. Мы не скончым. Тут, калі цэлую місію трэба планаваць, і мы не паспеем. Пам-пам-пам. Что у меня такого есть хутенько? Сходил гадзінку працаваць, дапхалі до 2 да вылету. Не, падаецца, не? Але зараз, ну, пяцёрка выглядае даволі дзіўна. Там гульні на 32 дні, за якія не галасавалі, 18 дзён, і потым ідуць па колькі там, па 12, па 8 дзён. Дадаваць гульню ж можна толькі за 1000, так? За 100 нельга. Так, дадаваць толькі за 1000. Неяк дзіўна, зараз спіс на вылет турбуе болей, чым спіс топ-5. Я вось трошкі думаю, што ён такі трошкі дзіўна. Зараз будзе трошкі дзіўна, я разумею. А вось. Што ў мяне? Што я магу хутенька што-небудзь, блин, парабіць? Просто потупіць на гадзінку. Я гляджу зараз на факторыю, якія усталяваны ёсць. У Хейдес я давно не гуляў, я буду прызвычаивацца да яе па новай. Блин, усё амаль патрабуе нейкага паглыблення. Божукна. Cthulhu Saves the World, Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond DX Plus Alpha Fez HD, Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition, without avatars. Гэта гульня на вылет, так? Не, типу я не супраць, дай-ка пагляджу, што за Edition такі. Ён ёсць у стыме, яго магчыма набыць, альбо гэта супер Saves the World. Ёсць проста Ктулху, так, які Save the World, так? Cthulhu Save the World, так. Super Hyper Enhanced. І гэта сапраўдная назва. Я разумею, просто калі я буду гуляць, ёсць Cthulhu Save the World у стиме, так? Што я магу зрабіць, каб гуляць у тое самае выданне, канкрэтна ў гэтае выданне, якое ты маеш на увазе? Cthulhu Save the World Super Hyper Enhanced. Ага, яно у Гогі ёсць такое. Яно адсутнічае. Пачакайце-ка, яно адсутнічае ў Гогі. Это нейкае выданне, якое тыпу закінутае яшчэ. Давайте-ка на Abandonware пойдзем. Abandonware. Так. Cthulhu Saves
Ну і далі, я думаю, знайдеться. Так. Сулу, коловка Сулу, коловка Сулу. Ні. Нешта выдан. Не, у Гогі нешта выдана, гэта прызерв штука, каб абараніць гульню, каб выратаваць яе. Ёсць просто Сулу Save the World, яна што 8 злотых. Але типу супер хайпер enhanced edition я, блин, где? Так, просто buy Cthulhu saves the world super hyper enhanced championship edition. Так, это две розные гульні. Гэта не тое ж самае. Наколькі я бачу. Скриншоты адрозніваюцца. Яна больше як да... больше... Што? А, не, гэта... Так, пачакайце-ка. А чаму там нейкія... Я не разумею. А, там RTX on яшчэ забыл. Там ёсць на лагатыпе без аватараў і там на лагатыпе яшчэ RTX on. Цудоўна выглядае ў спісе. Я, дарэчы, не уяўляю сабе, як ён там у спісе выглядае. Дай-ка пагляджу. Ну яна там у самай нізе будзе зараз, пакуль праматаецца. Вам... Я жадаю гэта побачыць. Зараз ён яшчэ круціцца. 18 тысяч. Трошки з весёлага, што ў нас зараз пункты размеркаваліся са старых гулень, і ў нас нейк больш жывым спіс выглядае. Ён вельмі прям размеркаваны такі. Асцярожненька па ўсё там па нешта па мелкаму карацей расставана. Ось. Жывенька, скажем так. Так, 9000 пайшлі. Дзе там наши? Блин, конечно, назва. Не холеры себе. Три тысячи. Угу. Я адчуваю, як ён набліжаецца, і зараз просто там капзда спісу. Так. 2000. Пайшоў. А чаму яно спіс неяк? Да ён мне дзіўна паказваецца? А, не, гэта просто ламаецца сам блачок гэта. Чаму ён так дзіўна себе... А, я ведаю, чаму ён так себе паводзіць. Гэта, ведаеце, карацей, гэта штука трошки дрэнна працуе, і гэта не я в этом вінны. То, што ён там трошки закрываецца, не чытаецца нормально. Выключна з-за таго, што вось эта выводка, якая вакол назваў ёсць, трошки, яна дадае там, типу, паўпікселі на кожнае слово, на кожную літарку, але ў выніку яно разам становіцца шырэй, і вось гэты блачок, які вам паказваецца, ён не ўлічвае гэтага аутлайна, і ён, карацей, залазіць невядома куды. Вось гэта, карацей, не тое, што я, ну, магу з гэтым штосьці зрабіць, акрамя таго, каб выцягнуць, каб дазволіць быць назве як заўгодна доўгай, але не магу я гэтага дазволіць, таму што вы бачыце, вось калі такую назву дадаць, якая лухта атрымліваецца. Ось. Але, конечно, так. Самая простая назва для гульні. Карацей, яна ёсць, просто што канкрэтна супер-пупер вось гэтага эдишна, ён нідзе не прадаецца, як бы. Гэта афіцыйная назва, але у крамах паўсюль яна называецца нармальна. Так. А, у іх ёсць яшчэ і працяг, типу, ратуе раство. Это першая частка 2011 года. Альбо якая. А, і у яе ёсць, типу, як Dungeon Crawler такая. Ага, окей. Зразумеў.
Я так і не розумію, що на RPG Maker зроблено увогуле. Я так гляджу скріншотики зараз. Так. Ладненько, давайте апошние там под конец тримають заховаться обов'язково. Просто я не ведаю реально, что отправить, там треба планувати, і ми не долетим. Буде шкода вельми обривати, і не хочеться этого робити. Я зараз. Что-нибудь, что не потребує шмат. Давайте хейст. Я у яе залазив у апошні раз на стрімі, коли ми гуляли. Ось, я ўсё на яе паглядываю, калі мім праходжу, і цудоўна мне падаецца гульня, пасядзець, патупіць.